Я дагэтуль кажу всім нашим таварышам, змагарам, вы не Джина Шарпа чытаеце, вы чытаеце Леніна. Гаварыць аб нацыянальным прымірэнні можна будзе тады, калі будзе нацыянальнае пакаянне. Ну, я, карацей, больш не анархіст. Прямо як на сеансе у псіхатэрапеўта. Вітаю, сябры, мяне зовут Настя Роуда, вы на канале ТОК. І сёння наш госць – гэта блогер, палітычны аналітык Мікола Дзядок. Мікола, вітаю. Вітаю. Раскажы, адкуль твоя беларускасць? Ну, канешне, я нарадзіўся ў рускамоўнай сям'і, як і пераважная большасць, напэўна, тых, хто зараз апантаны беларушчынай. Ну, это трэба сягаць у дзяцінства, я мяркую. І кім яно ў цябе было? Прямо як на сеансе у псіхатэрапеўта. У майго бацькі была такая цікавая гісторыя. Ён у 90-м годзе, калі не памыляюся, выйшаў з камуністычнай партыі, тады яшчэ будучы дзяржслужачым, пракурорам, здаецца. Падвяргаўся цкаванням у прэсе, і доўгі час яго нідзе не хацелі браць на працу. Хто памятае, той памятае, што перабудова у Маскве, ў Піцеры гэта адно, а ў Беларусі зусім іншае. І то бок у нас да апошняга часу камуністычная партыя моцна трымала ўладу, і моцны быў кантроль. І ён у пэўны момант, начытаўшыся з этой перабудовачнай літаратуры, таго ж там Солженіцына, ўсяго астатняе, нарэшце дома ў яго была бібліятэка самвыдатаўская, дзе я ўпершыню прачытаў 1984 Оруэлла, калі мне было 14 год. Это была такая раздрукаваная і падшытая ў тэшку з надпісам «Дело». Ведаеце, таке «Дело» номер, кардонныя такія, якіх мільярдамі, відаць, в Савецкам Союзе выпускалі. І іншыя былі, бачна, што збіраў сам выдаты, так ціхонечка. І вось з ягонай гісторыяй, то бок пад прагляд тэлебачання прыходзілі да яго сябры, і ён увесь час каменціў, то бок і расійскае тэлебачанне глядзелі, і беларускае. І я ўжо тады, у мяне, мае там 7, 8, 9 год, у мяне адклалася, хто такія камуністы, што такое Савецкі Саюз, хто такі Сталін, ну і з 95-6 года, хто такі Лукашенко. То бок, канешне, будучы дзяржслужачым, я ніколі гэта не казаў неяк так публічна. Нават я ўжо заўважаць стаў больш старэйшыя годы, што нават калі да ягоныя калегі прыходзілі, там таксама там чыноўнікі, суддзі, пракуроры, ён нават сярод іх, так бы мовіць, фільтраваў базар, сярод каго можна дазволіць сабе пакрытыкаваць уладу, а сярод каго не. Вось, мусіць, з гэтага, ну, заўсёды так, бацька мой вельмі кпіў з вот этого маскоўскага шавінізма, з тамтэйшых палітыкаў. Калі я ўжо сам пачаў цікавіцца палітыкай, тым больш пашоў у нейкі анархізм, у нейкую рэвалюцыйную руханіну, каб ён мяне заахвочваў, то абсалютна не, канешне. Ён хацеў, каб я ішоў нармальным шляхам, праца, кар'ера, сям'я, быў нармальным чалавекам, ён мне абсалютна не спрыяў гэтаму, то бок хутчэй наадварот. А калі ты пачаў гаварыць па-беларуску? А вельмі недавно. Гэта такая гісторыя. Сядзеў у Калядзічах за 2 тыдні да вызвалення. І са мной сядзеў мужик, дзед, ну такі, з маленькага горада п'яніца, так скажам. Але нармальны. Ось. Ну, як заўсёды мне саджалі такіх людзей, з якімі, як па меркаванні апероў, я не змагу скалаціць рэвалюцыйную ячэйку ў камеры. І вось мне пасадзілі мужика, які жорсткам алкагольным на адхадняке быў, парэзаў свайго сабутыльніка, ну, вось адыходзіў паступова, але так, як чалавек он вменяемы, чалавек быў не кепскі, то бок не дэградаваны, дзесьці кніжкі нават чытаў, то ўсё электрыкам працаваў у сябе ў гарадку. І, вядома, мы з ім, у нас там тэлебачанне было, вядома, слова за слова, гаворка ішла пра палітыку, да яму не трэба было яго не агітаваць, ён проста паразмаўляў са мной дзень, другі, трэці, і пачуў, за што я сижу. Зараз я, мажліва, кагось здзіўлю, але ў нас в Беларусі дагэтуль многія людзі не разумеюць, што цябе могуць пасадзіць за тэлеграм-канал, за лайк, за каментар. Для яго это быў шок, што такія, як я, як бы людзі сядзяць у турме. І все, мы з ім добрыя амаль што паўгады размаўлялі, стасаваліся, жылі, добра жылі. Было ў нас паразуменне. І раптам, ні з таго, ні з сяго, зранку на туалеце курыць і выдае мне такую фразу: «Размаўляй са мной па-беларуску».
Я такой, окей, мяне 2 разы паўтараць не трэба. І з гэтага моманту я пачаў, ну, ён спрабаваў таксама ў адказ са мной па-беларуску, але ў яго нічога не атрымоўвалася. Але я падумаў, ну, наверное, гэта не дарма. І вось 2 тыдні я з ім размаўляў па-беларуску, а я ему говорил, ну, давай, каб навучацца паціху, давай там полову дня штодзень. Он говорит, нет, давай целый день, я хочу слухаць беларускую мову. Я говорю, вот это, думаю, беларускасць у чалавека прачнулася раптам. І настаў дзень майго вызвалення. Ну, гэта ўжо не буду паўтараць, все ведаюць, мех на галаву, кайданы, СІЗА КДБ. І вось прывозяць меня в СІЗА КДБ, ставяць, там максімальна запужваюць, абражаюць, заводзяць гэты жудасны стакан, так званы, гэта камера у форме труны, маленечкая, і абабітая ўся чырвоным і мяккая. То бок максімальна просто... Вертыкальная труна? Ну так, просто максімальна страшны антураж, які можна придумаць чалавеку, асабліва, калі ты не ведаеш, куды цябе вядуць. І калі адкрыліся тармаза, я стаў тварам да сцяны, заводзяць чалавека, я чую размову таго, каго заводзяць з ментом, паварочваюся, і перада мной Зміцер Дашкевіч. Все, мы з ім абняліся, і я зразумеў, што гэта знак. І калі я ўжо вызваліўся, на наступны дзень мяне прывезлі на замак у Вільні, і я просто, ну, я пачаў адразу раздаваць гэта інтэрв'ю, каментары, і я просто сам сабе сказаў, у мяне няма аніводнай прычыне вяртацца да расійскай мовы. Вось так і адбылося. Раскажы, як ты прыйшоў у анархізм і калі гэта адбылося? Гадоў у 12 прыблізна я пачаў задаваць сабе пытанне ўвогуле аб уладкаванні грамадства. Гэта было першы час, я вось дакладна памятаю, калі я стаў пакрысе разумець, што штосьці не так у свеце. Спрыяла гэтаму прагляд тэлебачання. Спрыялі гэтаму, калі яшчэ НТВ, памятаеце, быў нармальным каналам, там былі часта перадачы з крытыкай улады, з крытыкай нейкіх сусветных праблем. Была такая перадача «Среда» пра навакольнае асяроддзе, пра экалогію. І вось там паказвалі, як карпорацыі зліваюць у рэкі сотні тонн гэтых адкідаў просто так, да, як забіваюць жывёлаў просто дзеля прыбытку. І ўсё это, конечно, мне вельмі моцна чапляла, вельмі прымушала пакутваць і шукаць пытанне, так а як так, чаму ўсе маўчаць? Чаму вось жа ёсць там прэзідэнты, вось жа ёсць там нейкія дэпутаты, чаму яны ніяк не рэагуюць? Вы ж, ну, ва ўладзе. Я пачаў задаваць сабе это пытанне, падыходзіў да дарослых гэтым пытаннем. Я не знаходзіў адказы. Мне не давалі такіх адказаў на мои пытанні, чаму там войны пачынаюцца. То все адказы былі какие-то такія шаблонныя. І я працягваў пытацца, добра, калі войны пачынаюцца з-за того, што там хтосьці штосьці не падзеліў, чаму все там не перастануць воеваць? А чаму нельга просто сабрацца всем добрым людзям і заваяваць всех кепскіх людзей, каб не было больш войнаў? Ну, то бок тады на сваім такім дзіцячым узроўні. І тут супала так, што напярэдадні свайго 13-годдзя ўжо я паехаў у дзіцячы санаторый, такі пад Мінскам ёсць Жывіца. Это быў адзіны на всю Беларусь, мажліва, ёсць зараз, санаторый, дзе лячылі хваробы вачэй у дзяцей. Так як у меня там з дзяцінства прыроджаны быў астыгматызм, то мне туды бацькі штогод амаль адпраўлялі пэўны час. І там я пазнаёміўся з хлопцам, Паша завуць. Ён быў старэйшы за мяне на 3 гады, это, ну, на 3 гады это падавалася, вау, прям дарослы, ему было 15. І ўжо тады, калі вось мне было 12-13 год, я быў вельмі, ну, такі захоплены панк-культурай, вось гэтай всей нефармальнай движухай. Хто пастарэйшы, той памятае, што яшчэ тады на канец 90-х, пачатак нулевых не было такого рэзкага падзелу, там, панк, металіст, там, еще нехта, это все былі нефармалы. Вось, нефармалы. Я вельмі упадабалась гэтую бунтарскую эстэтыку, мне это все падавалася круто. І вось я ўжо пачаў там тады валасы доўгія адрашчваць, я до 17 год з такімі валасамі доўгімі хадзіў. І тут я вось лаўлюся з гэтым хлопцам у санаторыі, з Пашам. Я ему говорю, что я панк. Он говорит, о, а я таксама панк. Ну і все, у нас пошла стасаванне, кампанаванне. Ён мне там познаёміў з новымі гуртамі, якія да гэтага лічу. І он мне такой, а ты знаешь, говорит, что все панки, они еще и анархисты.
Я такой, ну, я типа чуў, типа, а что это такое? Ну, все, мне давай. Вядома, што не было ніякае разумення палітычнага анархізма ні ў яго, ні ў мяне на той момант. Аднак цікаўнасць заранілася ў галаву. Зноў жа спрыяла тэлебачанне. Тады былі 2000-2001 год буйныя пратэсты антыглобалістаў, то бок это Сиэтл, это Давос, вот это Давос форумы. Вот это слово анархистам весь час гучало в медиах, что вот анархисты пришли, сорвали, закидали метом. Ну и, конечно, когда ты подлеток, тебе хочется ассоциировать себя с некими крутыми хлопцами, которые кидают коктейли молотова ментов, все черным, там это дым, сметевые баки, там литр аукрузя. И на ўзроўні эстэтыкі меня тады это прыцягнула, і плюс, канешне, не магло не пацягнуць мяне туды далей, таму што пачуццё справядлівасці і, канешне, прага асабістай свабоды. Ось. Я рос у гэтым постсавецкім асяроддзі, канфармізм, аднадумства, аўтарытарная школа, ну, самі все это разумееце, ведаеце. І, канешне, яно ўсё легло на падрыхтаваную глебу. Ужо ў 14-15 гадоў я пачаў, як толькі мне з'явіўся інтэрнэт, я насцягиваў все пра анархізм, што толькі змог насці на расійскай мове. І ў 15 год пачаў спрабаваць чытаць Крапоткіна, чытаў Карла Маркса, Энгельса. Ты разумеў тое, што ты чытаеш? Так. Не скажу, как, конечно, сённяшні мозг я бы прачытаў ужо зусім па-іншаму, асабліва как бы там і з адукацыяй, і з асабістым палітычным. Я вось перачытываў з вялікім задавальненнем Леніна у турме, у Гарадзенскай крытай. Там мой бібліятэкар был просто в шоку, да, потому что этой книги першы чалавек, які да, просто ад выдання гэтай кнігі я першы чалавек, які я просто адкрыў. Вось, яны былі, мне реально приносили книгу с таким слоем пылу. Он говорит, Ленин, я говорю, цудоўна, давай, калі ласка. Вось. Я, конечно, я уже чытаў зусім іншымі вачыма гэта ўсё. Але... Што ты скажаш пра Леніна? Вельмі разумны чалавек, безумоўна. Вельмі разумны, каласальнай энергіі чалавек, які, канешне, для разбурэння Расіі, як сёння з нашых антыкаланіяльных пазіцый мы можам казаць, зрабіў вельмі шмат. Чаго яму не хапала? Я прачытаў яго вельмі шмат, яго цудоўны стыль, мне падабаецца. Мне падабаецца ягоны падыход да справы рэвалюцыйнай. Я дагэтуль кажу ўсім нашым таварышам, змагарам, вы не Джина Шарпа чытаеце, вы чытаеце Леніна. Але чаго яму не хапала міласэрнасці. Ён вельмі жорсткі да людзей, і ён чалавечае жыццё не ставіў ні ва што. Гэта вельмі востра мной адчувалася, вот менавіта калі я апошні разы перачытваў. І таму, канешне, нічога з таго, што ён пачынаў, не магло скончыцца добром. І таму твая ацэнка ягонай асобы, ведаючы, чым скончылася ягоная ідэя, якая будзе? Ну, па выніку, канешне, негатыўная, па выніку ягоных дзеянняў. Але, ведаеце, ацэньваць гістарычныя асобы, казаць кепскі добры, ну, это не заўсёды так можна сказаць. Ён чалавек, які разбурыў расійскую імперыю. Але стварыў монстра. Стварыў монстра. Але... Ну, не будь гэтага монстра, быў бы іншы монстр на месцы Расіі. Бо Расія, якая б яна ні была, монархічная, сацыялістычная, капіталістычная, заўсёды была імперыяй. Заўсёды, пачынаецца з 16 стагоддзя. Якую б яна форму палітычнага рэжыму не прымала, усё адно і тое ж. Вынішчэнне асобы, імперскі тып кіравання, аўтарытарызм, экстэнсіўнае развіццё, то бок мы не ў сябе развіваемся, а мы захоплюем тое, што вонку. Таму казаць, што б было, калі б не было Леніна, альбо вось ён горша, ці мог на месцы быць лепшы, ну, это такое сабе крыху не бачу прону. Многія ўспрымаюць анархізм так, ну, такім масавым уяўленнем, так, што гэта падлеткавы бунт, супраціў, што гэта нейкія акцыі сілавога супрадзеяння, так, у тым ліку інстытутам дзяржаўным, уладным. Таксама адмаўленне ад працы, напрыклад, пад маркай адмаўлення ад эксплуатацыі. Як ты разумеў анархізм, так? Наколькі вось гэтыя стэрэатыпы, якія існуюць, далёкія ці блізкія да таго, чым быў беларускі анархісцкі рух? Гэта, канешне, ёсць. І падлеткавы бунт, і сілавыя акцыі, і адмова ад працы,
пад вынікам таго не то, што адмова ад эксплуатацыі, а проста то, што не хапае ўнутранай дысцыпліны, каб дзесьці працаваць. Все это ёсць, аднак не толькі гэта. Все ж таки, калі фарміравалася маё ўяўленне аб анархізме, яно фарміравалася, каб вы разумелі, это не то, што зараз, так? Ты напісаў, і все анархісты міра перад табой. Хочаш такія, хочаш сякія, хочаш любы нахірунак, калі ласка, анархісты, хочаш далучайся. А тады, калі я шукаў анархістаў, все было інакш. Не было такога месца, дзе можна напісаць, і тебе адкажуць анархісты. Ты мусіў шукаць іх, як хочаш. І таму, чаго шукаў я, дакладней не, я знаёміўся з анархізмам па кнігах, па інфармацыйнай прадукцыі анархістаў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. То бок маімі, калі можна так выразіцца, кумірамі былі не тое, што зараз, не тыя прадстаўнікі сённяшніх там ці 60-х, 70-х гадоў. Гэта былі Нестор Махно, і з ягонымі паплечнікамі. Гэта былі Бонавентура Дуруці, Энрика Малацеста. То бок тыя, хто наводзіў рэвалюцыйную движуху менавіта 10-е, 20-е, 30-е гады 20-го стагоддзя. То бок гэта людзі, якія канкрэтна мелі палітычную задачу, мелі палітычную праграму. Яна была досыць радыкальная на свой час, і тым не менш яна прыцягвала сотні тысяч людзей. Там у анархісцкім прафсаюзе СНТ у Гішпаніі, на момант іхняй грамадзянскай вайны пачатку састаяла 2 мільёны чалавек, а ў Федэрацыі анархістаў Іберыі 300 тысяч. Гэта быў анархізм, які прапаноўваў канкрэтную, зразумелую альтэрнатыву сённяшняму стану рэчаў. І чаму, вяртаючыся да вашага папярэдняга пытання, я задаваў сабе пытанні, ніхто не мог знайсці на іх адказы. А калі я адкрыў кнігі анархістаў, мысляроў і дзеячаў, я знайшоў гэтыя адказы. Вось, вінавата. Хто вінаваты, што так адбываецца? Вінаватая дзяржава, вінаватыя капіталісты. Канешне, зараз я ўжо на гэтую выснову па-іншаму гляджу. Як ты глядзіш зараз? Але тады для мяне гэта быў цалкам задавальняльны адказ. З часам я пачаў разумець, што не ўсё так проста. У меня было 2 этапы. Першы этап, калі я зразумеў, што праблема не толькі ў інстытутах прыгнёту. То бок, вывучаўшы падрабязней гісторыю і набіраўшыся асабістага палітычнага досведу, я пабачыў, што калі мы назаўтра пераб'ем всех капіталістаў, прэзідэнтаў і ментоў, гэта абсалютна не гарантуе нам наступлення свабоднага грамадства. Людзі проста вярнуцца да той формы кіравання, якая да іх збычная. Яны знойдуць сабе уладара, гаспадара, які будзе іх кіраваць і расказваць ім, што ім рабіць, чаму ім не рабіць, па якіх правілах ім жыць. Абсалютна не факт, што яны вернуцца, прыйдуць да нейкай самаарганізацыі, да больш свабоднага грамадства. І гэта пацвярджалі досвед многіх рэвалюцый, што вось многія ў нас такія расчараваныя 20-м годам. Але ж, прабачце, гісторыя нікому нічога не абяцае. Ёсць процьма рэвалюцыі, якія сканчаюцца яшчэ горшай дыктатурай, нават тая ж кастрычніцкая, пра якую вы толькі што прыгадалі, якія сканчаюцца грамадзянскай вайной альбо іншаземнай інтэрвенцыяй. І я зразумеў, што мусіць праблема шырэйшая. І тут мне добра дапамаглі прыйсці да гэтага разумення кнігі Эрыха Фрома. Гэта, мусіць, улюбёнейшы філосаф. Найлепшыя ягоныя кнігі — гэта «Бегства ад свабоды», я па-расійску чытаў, і «Здаровае общество», дзе ён тлумачыць, што праблема-то не ў асобах прэзідэнтах, которые так любяць крытыкаваць анархісты, левыя, далой там Трампа, далой там... Ну добра, Трамп кепскі, дапусцім. Яго ж хтосьці абраў, правда? Некалькі там десяткаў мільёнаў, сотен мільёнаў аддало за яго свае галасы. Палова Амерыкі, большая палова Амерыкі. І вось Эрых Фром якраз аб тым і піша, што праблема ў адносінах між людзьмі. У наяўнасці ці адсутнасці між імі натуральных сувязяў, якія і ствараюць вось гэтую тканіну грамадства, што разрыў гэтых натуральных сувязяў між людзьмі, сувязяў салідарнасці, любові да бліжня, эмпатыі, ён якраз і прыводзіць да з'яўлення таталітарных грамадстваў. Вся франкфуртская школа сацыялогіі, яна базавалася на гэтым пытанні, як цывілізаваныя народы Еўропы і ў тым ліку Германія змаглі скаціцца ў варварства гэтага таталітарызму.
Вось. І ён знайшоў, на мой погляд, досыць пераканаўшы адказ на гэтае пытанне. Ну а другой ужо прыступкай майго як бы разумення вось гэтых дзіцячых яшчэ пытанняў стал, мусіць, другі тэрмін. У другі тэрмін ужо прыйшлі да мяне гэтыя адказы. Лепшае грамадства, свабоднае грамадства немажліва пабудаваць аднімі толькі палітычнымі метадамі. Трэба змяняць свядомасць кожнага канкрэтнага чалавека. І аналізуючы, што у чалавечай гісторыі было найбольш магутным інструментам змянення чалавечай свядомасці, змянення базавых каштоўнасцяў, да, што такое добра, што такое кепска, я зразумеў, што гэта была рэлігія. Потому што ні адна іншая ідэя не паўплывала на гісторыю чалавецтва, так як хрысціянства. І я прыйшоў да высновы, што, канешне, між ідэалогіяй і рэлігіяй у даўгатэрміновым трэку ідэалогія моцна прайграе. І калі мы хочам пабудаваць лепшае грамадства, свабоднае грамадства, грамадства салідарных людзей і пагатоў без эксплуатацыі, без улады чалавека над чалавекам, усе спробы пабудаваць такое грамадства без будь-якой формы духоўнасці, яны будуць марныя. Усе, хто спрабаваў на працягу гісторыі пабудаваць добрае, свабоднае грамадства і выключыць з гэтай пабудовы Бога, усе цярпелі крах і скатваліся да таталітарызму. А раскажы пра гэтыя пошукі, так? Таму што я так разумею, што ты вельмі глыбока вывучыў гэтае пытанне. Чаму духоўнасць такая важная? Раскажы пра вось гэтыя паразы, якія цярпелі людзі, якія без духоўнасці спрабавалі. А я проста пачаў мапу свету аналізаваць. Возьмем мапу, там, ведаеце, есть індексы, там, правоў чалавека, рознымі колерамі зафарбоўваюць краіны, да? Правоў чалавека, там, індексы шчасця нават ёсць. І мы пабачым самыя лепшыя паказчыкі ў краінах традыцыйна пратэстанцкіх. Швецыя, Нарвегія, Данія, Ісландыя. Таксама вельмі высокія, але крыху горшыя у каталіцкіх краінах. Але ўсё роўна хрысціянскія краіны у самым топе, па ўсіх параметрах, калі браць увогуле па свеце. Ну, праваслаўныя краіны, там свая сітуацыя. РПЦ стаіць асабняком, Расія, Беларусь, усё зразумела. Але хто не РПЦшнае праваслаўе, таксама нічога. Грэцыя, Балгарыя, краіны еўразвязу, краіны дэмакратычныя, краіны незалежныя. Краіны ведычных рэлігій, там всё шек-тек, як літоўцы кажуць. Індыя, дэмакратыя, але такое сабе. Потым Лаос, Непал, Таіланд, середняк. Не дэмакраты, але не таталітарызм. А зараз давайте возьмем самыя жорсткія таталітарныя дыктатуры за ўвесь 20 стагоддзя. І это ўсё спрэс атэістычныя краіны. Ну, мусульманскія рэжымы таксама вельмі жорсткія. Вось. Жорсткія, аднак яны жорсткія для сваіх грамадзян. І нават яны жорсткасці не сягаюць, не перапрыгваюць Кітай перыяда Мао Цзэдуна, сталінскі СССР, чырвоных кхмераў Камбоджы. То бок мы бачым, да, мы дзелім, атрымоўваецца, хрысціянскія лепш за ўсё, ведычныя сяк-так. Зноў жа, падкрэслю, у ўсёй этой схеме ёсць асобныя выключэнні. Не бывае такіх тэорый без выключэнняў. Але ў цэлым, я яе правяраў, гэтую схему, яна б'е. І, на жаль, так, вы правильно заўважылі, я забыўся сам сказаць, на жаль, няма ніводнай стабільнай з правамі чалавека дэмакратыі сярод ісламскіх краінаў. Вось. Ёсць такія дэмакраты, але такія, ну, слабенькія, там, Туніс той же, альбо Ліван. Вось. Там ёсць дэмакраты, і з правамі чалавека там все не вельмі добра. І вось, я прыйшоў да высновы, што мы бачым, што як бы все гэты левыя ідэі, сацыялізм, анархізм, яны в базе трымаюць вельмі жорсткую крытыку рэлігіі, вельмі жорсткую. І там і папы такое, і там папы то, папы сё, вот, і клерыкалы, і яны там дапамагалі Гітлеру. Все грахі хрысціянства збіраюць, все, і спіхаюць у свой дыскурс. Няма спрэчак, все это было. Было вельмі брудныя страніцы ў гісторыі хрысціянства, і каталіцкай царквы, і у пратэстантаў таксама, да, там, у Кальвіна таго ж у Жэневе. Там па ягонай ініцыятыве людзей спальвалі. Аднак все гэта, калі мы прыйдзем гістарычна, это ўсё проста меркне у параўнанні з вот этими атэістычнымі таталітарнымі рэжымамі. Я проста гэта пабачыў нейкі момант, і я зразумеў, ну это ж не можа быць выпадковасцю.
Чаму ў хрысціянскіх краінах, альбо нават не суперрэлігійных, але якія базуюцца на хрысціянстве, да, на хрысціянскіх каштоўнасцях, все добра ў цэлым, а ў краінах, якія дэманстратыўна адрынулі любую духоўнасць, усё найгорш. Вось гэта, з гэтай высновы у меня і пачала думка развівацца. Хочу еще вернуться у твою молодость, так сказать. Тады беларускія анархісты ладзілі розныя акцыі супраціву. Напрыклад, была акцыя супраць расійскага посольства, супраць Дома прафсаюзаў, супраць Беларусьбанка аддзялення. Можаш патлумачыць, у чым быў сэнс гэтых акцый? Як бы дзеля чаго гэта рабілася? Што вы тады спрабавалі даказаць, паказаць? Дзейнічала некалькі груп анархістаў. І я не магу адказаць за ўсіх, таму што я дзейнічаў толькі ў адной. І магу сказаць за нашу групу тое, што рабілі мы. Ну, за гэта я ўжо адсидзеў, таму я думаю, можна казаць адносна вольна, таму што ўжо і так на мяне крыміналка ў Беларусі ёсць. Рэч у тым, што наша група, палітычная група, в якой я удзельнічаў, у пэўны момант мы ўперліся ў нейкую столю развіцця. Мы рабілі нейкія рытуальныя акцыі, раздавалі ўлёткі, тысячамі раздавалі ўлёткі, малявалі на сценах, рабілі налепкі цудоўныя, каляровыя. Все, рабілі вось гэтыя нелегальныя мітынгі на 10-15 хвілін, аб якіх, дарэчы, ніколі не пісалі незалежныя СМІ дэмакратычныя. Ігнаравалі проста анархісцкі рух да 2010 года, як быццам яго не існуе. Вось, але все гэта не давала, мы уперлись, у нас перастаў расці наш уплыў. Вось. І мы шукалі новыя метады, як раскачаць сітуацыю. І вырашылі, што добрай ідэяй будзе рабіць сімвалічныя радыкальныя акцыі. То бок мэтаю вось этой акцыі для Дома прафсаюза відавочна не была спаліць Дом прафсаюзаў, правда? Мэтай акцыі ля Генштаба, куды там закінулі дымавую шашку, відавочна не было спаліць Генштаб. Але гэта такія яскравыя дзеянні, якія прымушалі СМІ, буйныя СМІ пра нас напісаць. Да кожнага такога дзеяння быў заўсёды прыкладзены прэс-рэліз, дзе мы выразна тлумачым, чаму мы супраць дзяржавы і што мы прапануем узамен. І гэта спрацавала, звярнула на нас увагу грамадства. Это былі першыя такія выпадкі, калі пра анархісцкі рух пачалі чуць. Але як звярнула ўвагу? Таму што, мне здаецца, чалавек можа прачытаць і падумаць: не, мудакі какие-то, да? Што яны мне прапануюць? Каго яны тут хочуць падрываць? Беларусы мірныя людзі. Тутбай у 2009 годзе увесь наш прэс-рэліз запосціў цалкам, і я чытаў каментары, большасць каментараў была пазітыўная. А ці павялічылася кола прыхільнікаў у вас пасля гэтых акцый? Яно расло, але я ўсё ж такі звязаў бы гэты рост не з гэтымі акцыямі. Акцыі, гэта мы ўсё дазнаваліся ў працэсе. Я таксама разлічваў, што будзе адна, другая, трэця акцыя, і все людзі такія: хацім да анархістаў. Такога не адбылося. Я ўжо зараз на свой розум разумею, што пазнавальнасць гэта адно, а людзі, якія хочуць разам з табой муціцца, гэта зусім рознае. Я скажу вам так, 2009-2010 год, гэта сёння ўжо сягаючы назад, можна сказаць, што гэта залаты век беларускага анархізма. То бок, рэальна людзі ішлі, яны ішлі не за гэтых акцый, яны ішлі з субкультуры, і гэта 9-й год, гэта быў першы такі момант, калі мы заўважылі, людзі пачалі прыходзіць людзі не субкультурныя. Звычайныя хлопцы. Звычайныя хлопцы, хто грузчык, хто... Притом цікаво, што в основному грузчыкі, плітачнікі, але все з вышэйшымі адукацыямі. Это для Беларусі досыць такая цікавая з'ява. Адзін там археолог, іншы маркетолог, працуюць у нас в такіх працах. І зноў жа зараз я разумею, што гэта тыповая для рэвалюцыйных сітуацый, калі дакладней рэвалюцыйныя сітуацыі якраз часта і інспіруюцца людзьмі, якія высокаадукаваныя, але займаюць у грамадстве пазіцыю, якая не адпавядае іхняй адукацыі. Ось, то бок, часта гавораць, што рэвалюцыя якраз робяць недавучыўшыяся студэнты. Так, альбо давучыўшыяся, якія вымушаныя працаваць плітачнікамі, тому што яны не могуць працаваць па спецыяльнасці. Пачалі прыходзіць людзі, і, так, кола расло, і я вам скажу, калі ў 2010-м першы мой тэрмін пачынаўся, да нас уварваўся Алмаз, следам за ім Губазік, і мне начальнік трэцяга ўправлення тагачасны, Літвінскі, сказаў такую фразу: «Слишком много у вас стало сторонников». То бок я это, конечно, пачуў як камплімент. Вось так.
Можаш патлумачыць, як сучасная дзяржава можа функцыянаваць без цэнтралізаванай улады? Таму што я так разумею, што анархісты выступаюць супраць моцнай цэнтралізаванай улады. Я доўга разважаў над гэтым пытаннем сам. Все апошнія 5 год гэта было адно з моих топавых пытанняў, якія я ганяў сабе ў галаве. Ці патрэбная дзяржава? А калі патрэбна, то колькі? А калі ёсць дзяржава, то як зрабіць, каб яна не ўзурпавала ўладу? Бо жалезны закон бюракратыі, любая іерархічная структура імкнецца да пашырэння сваіх паўнамоцтва, да пашырэння сферы сваёй улады. Я скажу, я не знайшоў нейкіх ідэальных там сферычных у вакууме адказаў на гэтае пытанне, якія пасавалі для ўсяго сусвету. Я не вынайшаў ніякай новай ідэалогіі. Я скажу, да чаго моя душа схільная. Я падтрымліваю ідэю дзяржавы-сервіса. То бок, калі дзяржава выконвае, я згодзін на дзяржаву па выніках сваёй 23-гадовай ідэйнай эвалюцыі, я згодзін на дзяржаву, калі яна выконвае строга абмежаванае кола сваіх абавязкаў, калі яна дэмакратычная і не лезе далей да вось гэтага кола. Гэта што можа быць? Бяспека, ўсё, што звязана з арміяй, з паліцыяй, падаткі, ну і, мажліва, хутчэй за ўсё судовая ўлада. Усё астатняе, што датычна кіравання. Я вялікі прыхільнік мясцовага самакіравання, так, што лічу, што трэба пашыраць мажлівасць людзей вырашаць пытанні, якія іх датычныя штодзённа. Партысіпаторны бюджэт, да, калі людзям даецца бюджэт, пэўны, дакладней не даецца, з ішніх жа падаткаў бярэцца, яны размяркоўваюць яго на агульных сходах, галасуюць, абмяркоўваюць. По-моему, цудоўная ідэя вучыць людзей спрачацца і культуры дыскусій і прымаць рашэнні. Вось. Всё астатняе, што не выконвае гэтая дзяржава-сервіс, можуць, я лічу, выконваць дэмакратычныя інстытуты. Гэта, конечно, пасуе не для ўсіх краінаў і не адразу. І я не думаю, што это прямо за 2 дні атрымаецца нам у Новай Беларусі уладкаваць, але гэта самая адэкватная рэалізацыя анархісцкіх прынцыпаў у жыцці, якая даступна на сённяшні дзень. Але слухай, вось тое, што ты гаворыш, я бачу ў гэтым ўсе еўрапейскія краіны, дзе вельмі пашыранае мясцовае самакіраванне, дзе органы ўлады выбіраюцца людзьмі на свабодных празрыстых выбарах, дзе кожны можа стаць прэзідэнтам, мэрам, кіраўніком там сваёй вёскі і, адпаведна, на грамадскіх сходах вырашаць, як будзе існаваць там іхняя вёска, горад, вобласць і так далей, і так далей. Што прынцыпова новага прапануюць анархісты, анархісцкі падыход, ідэя? Ну, я зараз не магу адказваць за анархісцкую ідэю, і што яна, на мой погляд, яна прынцыпова новага сёння нічога не прапануе. Менавіта таму я сябе так і не называю, так? І я перастаў быць адвакатам будь-якіх ідэалогій. Левых, правых, неважна. Вось. Аднак з заходнімі краінамі ёсць такі нюансік. Тэарэтычна, канешне, кожны можа стаць прэзідэнтам. Але вы амаль не пабачыце сярод прэзідэнтаў і кіраўнікоў заходніх краінаў людзей з бедных сем'яў. Калі ў краінах такой сацыяльнай дэмакратыі гэта яшчэ сустракаецца, там Швецыя, Германія мусіць, то ў краінах з жорсткім больш капіталізмам, гэта Францыя, ЗША, вы бачыце, што ўся кіроўная эліта, яна бясконца рэкрутуецца з аднаго і таго школа. То бок гэта, там ёсць ствараюцца цэлыя дынастыі. Праблема тут не ў дзяржаве хутчэй. З дзяржаўным кіраваннем на захадзе яшчэ ўсё больш-менш не кепска, там ўсё так чалавечна, адэкватна. Праблема ў капіталізме. Ён стварае эфект так званай кумулятыўнай перавагі. Яшчэ яго называюць закон Матфея, так? Бо таму, у каго ёсць, таму дадасца. А ў каго няма, у таго адбярэцца і тое, што ёсць. Грошы ідуць да грошаў. Гэта не я заўважу, гэта не моя прыдумка. Чалавек, у якога ёсць $1 000 000, яму абсалютна не цяжка будзе з мільёна зрабіць 10. А чалавек, у каго ёсць толькі 100, ён ніколі не заробіць 1 000 000. Это статыстычна амаль немажліва. Гавораць, што вось у заходніх краінах, у краінах свабоднага рынку ёсць кожны можа, там амерыканская мара, ведаеце, кожны можа стаць мільянерам, трэба толькі ўпарта працаваць, верыць у сябе, не здавацца. І прыводзіць прыклады там аднолькавых, там людзей, которые, быў там чысцільчыкам ботаў на вуліцы, там на Брадвее, допустим, а потым сабраў грошаў, вклаўся, падрос, тра-та-та-та-та, і вось ён Рокфеллер.
Бываюць такія выпадкі. Але забываюць пра адну лагічную памылку, якая называецца памылка выжыўшага. Што нам не паказваюць могілкі, на якіх ляжаць сотні тых, хто былі не меней таленавітыя, не меней працавітыя, але яны не дасягнулі, потому што яны прайгралі канкурентную барацьбу. У цэлым, мне падабаецца ідэя свабоднага рынку. Перш за ўсё, рынку ідэй, рынку думак, рынку чалавечых памкненняў. Да? То бок, каб жывое жыло, каб все канкуравала, хай квітнеюць там тысячы кветак, так? Хай спрачаюцца тысячы школ. Мне падабаецца ідэя свабоднага рынку, калі жывое прасоўваецца, квітнее, непрацаздольнае адмірае. Аднак трэба разумець, што ні ў эканоміцы, ні ў чым іншым свабодны рынок гэта не панацэя, асабліва ў эканоміцы. Ён прыводзіць, гэта жалезнае правіла, да канцэнтрацыі багацця і ўлады ў руках адзінкавых людзей. Самы добры прыклад тут гэта ЗША. Вось капіталістычныя краіны па выніку там, давайте глядзець, 200 год развіцця капіталізму, так, з моманту пачатку індустрыялізацыі, яны прыйшлі да таго, той же ЗША, што там 1% насельніцтва валодае 50% нацыянальнага багацця. А калі глядзець 0,1%, яшчэ самы багацейшы, так, то ён таксама валодае там дыспрапарцыянальнай колькасцю нацыянальнага багацця. А астатнія 50% атрымоўваюцца размазаныя вось так вот таксама нераўнамерна між 99% насельніцтва. Канешне, гэта вялікая небяспека, у тым ліку для дэмакратыі. Поэтому это адказ на ваше пытанне, што ж не так у краінах Еўропы. Гэта такі вось недахоп капіталізма, што ресурсы канцэнтруюцца бясконца ў руках адних і тых жа людзей, надзяляючы іх празмернай улады. І я лічу, што з гэтага трэба шукаць выйсце. У меня няма нейкага універсальнага выйсця. Таму што вось гэтае дабраць і падзяліць, ну камуністы ўжо прыходзілі да ўлады, як бы дзякуй. Больш не трэба. Яно не спрацавала. Не спрацавала ў тым выглядзе, у якім хацелі камуністы. Але фактычна любая еўрапейская дзяржава, яна робіць тое самае. Яна адымаецца дзеліць. Проста яна робіць это цывілізаваным спосабам. Без нагана, а просто праз сістэму падаткаў. Вось гэта мне падабаецца болей. Я лічу, што людзі, якія зарабілі шмат, яны мусяць дзеліцца з тымі, каму не давялося, да прыкладу, нарадзіцца ў такой паспяховай сям'і, атрымаць такую добрую адукацыю і мець такія добрыя спрыяльныя умовы для жыцця. Вось. Дзеліцца мусяць у разумных межах, как бы, чтобы маглі далей прасоўваць сваю справу жыцця, займацца, ствараць штосьці. Раней у меня было, да прыкладу, да, там, людзей буржуазіі, так бы мовіць, капіталістаў, больш кепскае стаўленне. Потым, па меры накаплення жыццёвага досведу, я зразумеў, што гэтыя людзі, многія з іх займаюцца сваёй справай не толькі з-за алчнасці нейкай, сквапнасці, прагавітасці, што яны хочуць болей грошаў, а рэальна сярод гэтых людзей шмат візіянераў, вельмі прагрэсіўных такіх піянераў сваёй працы, і ўсё ж такі гэтыя людзі, хай яны і займаюцца эксплуатацыяй іншых, але яны ствараюць пры гэтым штосьці новае. Ось. Для маёй как бы анархісцкай дагматыкі, да, для нашай гэта была такая досыць крамольная думка, таму тое, што зараз я кажу, для многіх відавочнае, але для мяне патрабавала часу як бы змяніць сваё стаўленне да багатых людзей. Але зноў жа трэба не забывацца, што многія людзі, не ўсе капіталісты аднолькава карысныя, да, як і ёгурты. Ёсць і такія, як Ілон Маск, які спансіруе АДГ, які ў Германіі спрабаваў іх прапіхнуць ва ўладу, які відавочна злоўжывае тымі мажлівасцямі, якія яму адкрываюць яго аграмадныя капіталы. Карацей, гэта складанае пытанне. Я толькі так скажу, што любое добрае, лепшае грамадства, якое мы мусім пабудаваць, яно мусіць знайсці гэтае пытанне, вырашэнне пытання, вырашэнне праблемы, кумулятыўнай перавагі. Бо інакш яна можа завесці чалавецтва ў большую беду. Вось ты згадаў альтэрнатывы для Германіі, а ты не думаеш, што альтэрнатыва для Германіі, што нацыянальнае аб'яднанне Францыі, што папулярнасць Трампа, што Пуцін у Расіі, што ўсё гэта вынік перакосаў у левы бок? Так? Таму што левыя так часам радыкальна, часам настойліва, месцамі агрэсіўна прасоўвалі сваю павестку, і людзі адрэагавалі рэзкім ухілам управа, і таму яны сталі такімі папулярнымі цяпер. Думаю.
І я прыйшоў да высновы ў пэўны момант, што ну добра, амерыканцы, няўжо яны такія ўсе ёлупні, калі яны абіралі Трампа, яны не бачылі, які ён, ну, скажем так, спецыфічны чалавек, так? Што ён можа сказаць штосьці, а потым это апынецца непраўдай, што яго там сумнівныя плямы ёсць у біяграфіі. Конечно, яны ўсё это бачылі. Аднак, гледзячы на дэмакратаў, яны ўсё роўна взялі і абралі Трампа. Значыцца, іх ужо да такой ступені дастала вось гэта левацкая шыза, якая прасоўвалася, нездаровыя формы фемінізма, нездаровыя формы антырасізма, што яны ўжо вырашылі, што лепей Трамп. І, канешне, вы абсалютна правы, гэта прыводзіць да перакосу ўжо ў адваротны бок, калі вышэйшыя асобы дзяржавы пачынаюць дазваляць сабе ксенафобскія выказванні, грубыя выказванні дачынення да меншасцяў. І грамадства, вялікая частка грамадства ўжо ўспрымае гэта як норму. Палярызацыя – гэта ўвогуле вялікая праблема, я лічу, сённяшніх грамадстваў заходніх. І я, выйшаўшы на свабоду, акунуўшыся ў соцсеткі, я зразумеў, наколькі гэтая праблема пагоршылася за 5 год. Я бачу, што ідзе ўзаемны хейт розных групаў насельніцтва, шматкроць узмоцнены алгарытмамі соцсетак. Хочаш ты, вось ёсць такое даследаванне, якое гаворыць, што сучасныя алгарытмы за 1 тыдзень твайго карыстання соцсеткамі прыводзяць цябе ў твой інфармацыйны бурбалку твою, дзе ты няспынна радыкалізуешся. То бок, калі ты феміністка, ты будзеш вельмі хутка патрапіш у інфармацыйны бабл, дзе мужыкі казлы, кругом вінаваты ва ўсім патрыархат і гэтак далей. Там. Калі ты ультрамужык, цябе прывядзе ў гэтую мэнасферу, дзе будуць расказваць, што жанчыны мусяць падпарадкоўвацца мужчынам, варыць баршчы і гэтак далей. Гэта праблема, і у мяне пакуль няма стройнай ладнай тэорыі на гэты конт, чаму так адбываецца і каму гэта выгадна, але пакуль што я бачу, што бенефіцыярамі гэтага выступаюць якраз такі буйныя карпарацыі, якія адмыслова ствараюць гэтыя соцсеткі, гэтыя алгарытмы і маюць пэўны профіт з палярызацыі людзей і іх узаемнай грызні. І ім, мне падаецца, абсалютна пляваць на тое, наколькі разбуральна гэтая палярызацыя, левы, правы, чорны, белы, гей, гетэрасексуал, адбіваецца на грамадстве ў цэлым. Як твая сям'я ўспрымала твае погляды? Да першага турэмнага тэрміну ў штыхі. Першы тэрмін, калі яны пабачылі, што, ну, шчыра кажучы, яны да апошняга не думалі, што гэта ўсё ўсур'ёз. Ну, пабалуюцца, перастане. Падлеткавы максімалізм, да, перабесіцца. Но калі ўжо яны прачыталі на Тутбае нашае прозвішча ў 2010 годзе, затрыманыя і за што, у падазрэнні за што затрыманыя, канешне, зразумелі, што это не проста я гуляюся ад нейкага падлеткавага бунта. І мне падаецца, што да бацькі і маці яны зразумелі, што для мяне это значыць, калі я адмовіўся даваць паказанні, якія ад мяне патрабаваў Губазік у 2010 годзе. Што за паказанні хацелі? Хто падпаліў расійскую амбасаду. У мяне была дылема. Я мог сказаць ім, даць ім все, што ім трэба, і пайсці сведкам. Як і зрабілі некаторыя з маіх былых паплечнікаў. А мог прамаўчаць і пайсці ў турму. Я прамаўчаў і пайшоў у турму. Тады яшчэ былі ліберальныя часы, ніхто не біў, не катаваў. Проста камера, проста жорсткія размовы, пагрозы, вядома. Ну, на сённяшні час это ўспрымаецца як лайт. Слухай, а быў сэнс у тым, што ты не сказаў, калі сказалі іншыя? Сэнс быў для мяне, таму што я не быў здраднікам. Я выйшаў праз 5 год, і я змог спакойна глядзець у вочы сваім таварышам. Таму для мяне сэнс, безумоўна, быў. А якія ў цябе пасля гэтага былі стасункі з тымі людзьмі, якія аказаліся здраднікамі? Ніякіх, я іх з тых часоў не бачу ні разу. Адзін мне чамусь вырашыў, што ён можа са мной працягваць кантактаваць і нават напісаў мне ў турму. Я ему нічога не адказаў. Все, астатнія не палічылі неабходным пазваленне звязацца са мной, выбачыцца. Ну, Бог ім суддзя. Якія ў цябе былі размовы з бацькам пра палітыку? Таму што ён быў суддзём, ты ў тым ліку падтрымліваў акцыі супраціву. Як ён на ўсё гэта глядзеў?
Ён выбіў з мяне абяцанне не лезть ні ў якую палітыку, пакуль не получу адукацыю, пакуль не атрымаю вышэйшую адукацыю, потому што вось ён савецкі чалавек яшчэ, закалка ў ягоным разуменні вышэйшая адукацыя раўно поспех, што, канешне, у сучасным свеце далёка не заўсёды так. Я яму даў гэтае абяцанне і паспяхова яго парушыў. Вось. Таму што я не мог устрымацца. Гэта стала маім жыццём. 15, 16, 17 год і далей анархізм стаў маім жыццём. Я ўвесь свой вольны час, всю сваю энергію, все свае сілы, все свой інтэлект, все аддавал руху. Я хацеў, каб у нас быў масавы рэвалюцыйны рух. Мы паднялі беларусаў і зрабілі анархісцкую рэвалюцыю ў Беларусі і пабудавалі ў Беларусі анархісцкае грамадства. І доўгі час я верыў, што гэта мажліва вось менавіта в той форме, як я зараз сказаў. Ну, дзякуй, турма пашырыла мае гарызонты, кнігі, якія я чытаў, пашырылі мае гарызонты. І насамрэч, ўсё ж такі удзел у анархісцкім руху даў мне вельмі шмат для майго палітычнай сацыялізацыі. Магу сказаць без перабольшвання, што там я навучыўся дыскутаваць, там я навучыўся адстойваць сваё меркаванне, там я навучыўся культуры здаровай палітычнай дыскусіі, культуры спрэчак. Бо іх гэтага ўсё было ў нас вельмі шмат, рашэнні мы прымалі калегіяльна. Там я пабачыў аграмадныя плюсы дэмакратычнага прыняцця рашэнняў, кансенсусу, і пабачыў таксама іхнія мінусы, іхнія абмежаванні. І калі ў мяне быў там у ідэалістычныя часы, у мяне было меркаванне, што там кансенсус альбо дэмакраты — это ідэальны метад прыняцця рашэнняў, які працуе паўсюль, і паўсюль ён мусіць быць. Зараз я здрава разумею, што любыя метады прыняцця рашэнняў, яны добрыя для канкрэтнай сітуацыі, канкрэтнага гістарычнага моманту. Я люблю дэмакратыю. Дэмакратыя — гэта самы справядлівы спосаб прыняцця рашэнняў. Але ў арміі яна не працуе. Ну і шмат такіх іншых прыкладаў. Я люблю вось гэты анархісцкі вайб, калі кожны можа выказацца, калі людзі імкнуцца дасягнуць кансенсусу. Але трэба прызнаць, што ў грамадстве на 10 мільёнаў чалавек гэта працаваць не будзе. Таму неяк так. Ты на сваю першую апазіцыйную акцыю пайшоў, калі табе было 16 год, гэта быў чарнобыльскі шлях, і гэта быў 2005 год. Што ты памятаеш з тых часоў? Як гэта было? Мы стаялі купкай анархістаў, чалавек, можа, 10-12, і трымалі нейкі баннер на чарнобыльскую тэматыку, штосьці звязанае з экалогіяй. Ішоў дождж, і нездалёк ад нас стаялі купка хлапцоў, якіх я паклікаў, яны незадоўга да гэтага напісалі, там хацелі далучыцца да анархістаў. Стаялі 4 хлапцоў, графітыстамі яны адрэкамендавалі сябе, я іх там упершыню пабачыў. Вось так вось, з вельмі сур'ёзнымі тварамі. А я говорю, ну вы падыходзьце да нас, ну, для масавасці якой-ніякой. А яны ўсё роўна працягнулі так стаяць. Відаць, вельмі важнымі сябе адчувалі, ці то баяліся падходзіць. Для мяне гэта дагэтуль загадка. Ну, такія вось адрывачныя ўражанні былі ад першага чарнобыльскага шляху. Ты сам дзіця Чарнобыля, ты ездзіў па розных праграмах для аздараўлення дзяцей, якія апынуліся на забруджанай тэрыторыі. І па такой жа праграме 930 000 беларускіх дзяцей змаглі выехаць на аздараўленне ў Еўропу. Як ты думаеш, як эта праграма змяніла Беларусь? Я думаю, што, конечно, вымераць гэта неяк немажліва, але 930 000 – гэта вельмі, вельмі шмат. І уявіце сабе, што вось нашае пастсаўковае грамадства, аднаабразны культурны ландшафт, татальная расейшчына паўсюль. І тут такая колькасць дзяцей едзе на некалькі месяцаў. Многія не па аднаму разу з'ездзілі, так? У еўрапейскія краіны, дзе яны бачуць мала таго, што зусім іншую мову і дабрабыт, але зусім іншы лад жыцця, зусім іншую культуру зносінаў, чым яны бачылі ў сябе у сваіх сем'ях, у сваіх школах. Ну, это яшчэ такі ўзрост, калі мозг максімальна ўспрымальны да ўсяго новага, і калі яго карміць гэтым новым па максімуме, то ён і развіваецца па максімуме. І я лічу, што гэта нават паспрыяла
паспрыяла інтэлектуальнаму развіццю. Калі мы возьмем там замеры маіх дзяцей, якія ездзілі, якія не ездзілі, я думаю, што апошніх будзе там хоць крышачку, пару пунктаў, мажліва, вышэй. Таму што хоцькі-не-хоцькі, новыя ўражанні, новыя мовы, гэта на фізічным узроўні спрыялі ў стварэнню новых нейронаў. Не хачу ніякім разе сказаць, што хто не ездзіў, вы тупыя, да? Але рэальна так это працуе фізіялагічна, што ты чуеш новыя мовы, у тебя ствараюцца новыя нейронныя сувязі. І я пра сябе магу сказаць, што, канешне, для мяне гэта быў каласальны культурны шок, калі я бачу, што вось у нас так, і у нас гэта норма, а ў іх зусім па-іншаму. Але это таксама норма. І ўжо ў цябе ў галаве адкладаецца, ага, значыцца, калі табе гаворыш, што штосьці правільна ці неправільна, ўжо можна это ставіць пад сумнеў, таму што там ты видел, людзі так сябе паводзяць, так гавораць. Тут так. Мяне шакавала, калі там это бельгійцы, это было першае месца, куды я паехаў, прыязджаю ў незнакомы дом, і незнаёмая цёця меня, вось так вось, ой, што это такое было зараз? Для мяне это так, дзікавата крыху было, а потым зразумеў, вось такая традыцыя, вось так вось у них прынята. І это реально пашырае, конечно, твои горизонты. У якіх краінах ты такім чынам пабываў? Бельгія, Великабрытанія, а менавіта Уэльс, Італія, Германія і Ірландыя. Я ведаю, што ты дагэтуль падтрымліваеш з ірландскай сям'ёй сувязі. Так, падтрымліваю. З імі атрымалася вельмі цікавая нейкая проста па знаках лёса гісторыя. Я напісаў ім у годзе 18-м, дакладней не ім, а хлопцу, сын, які быў у гэтай сям'і, ён быў тады крыху старэйшым за мяне. Я яму напісаў: «Здарова, я Мікалай з Беларусі, тра-та-та», в Фейсбуку. А ён мне не адказаў нічога. Я думаю, ладно, праігнорыў. Была яшчэ, я з імі проста кантачу, там сябраваў больш-менш, а была яшчэ ў іх дзяўчынка, старэйшая дачка. І я напісаў у 20-м годзе, за некалькі тыдняў да затрымання, я напісаў ёй. Яна мне адказала. Я пішу, дык як там твоя маці, твой бацька, все, потому что все-таки з маці і бацька я так атрымаўся больш тусаваўся, яна была ўжо на той момент там 16-17 год, а мне там 12. Понятно, не цікава было са мной тусіць. І вось яна говорит, нормально, вось іх контакты. І я пачаў перапісвацца з гэтай жанчынай, у асноўным. Яе зовут Маргарет. Пачаў перапісвацца, толькі-толькі я пачаў, і тут адбылося маё затрыманне. Перапіску з ёй падхапіла моя жонка. І што вы думаеце? Гэтая Маргарет, яна 5 год падтрымлівала мою жонку, перапісвалася з ёй. Уявіце, я з'явіўся ў ейнай жыцці праз, колькі выходзіць, 20 год пасля апошняга, не 20, ладно, 17-18 год пасля апошняга візіту ў Ірландыю. Яна 5 год падтрымлівала мою жонку, там выслала ёй там пасылку з нейкімі ласункамі ірландскімі, пісала ёй, перадавала мне вітанні ў турму, калі была яшчэ такая мажлівасць увесь час. І я працягваю з ёй кантачыць дагэтуль, перапісвацца, і яна, канешне, мяне вельмі натхняе, вялікая малайчына. У 2019 годзе цябе затрымлівалі за тое, што ты ва ўкантакце напісаў «АКАП» – «All Cops are Bastards», што ў перакладзе на нашу мову будзе «Усе менты – ублюдкі». Прыкладна так. Ты падпісваешся пад гэтым цяпер? Калі трэба падтроліць беларускіх ментоў, я падпішусь пад усім чым заўгодна. Ты разумееш, напрыклад, што у Беларусі, у беларусаў ёсць Белпол, напрыклад, так? І там сумленныя сілавікі, якія выкрываюць злачынствы сістэмы. Што ёсць сілавікі, якія выступілі за народ і моцна пацярпелі за гэта, так? Міліцыянтаў, якія аказаліся з народам, іх мучаюць больш за ўсіх. Ім дастаецца больш за ўсіх. Тэрміны для іх проста касмічныя, так? Гэтыя людзі ж былі ўнутры сістэмы і раней. Тады ці можна, ці правільна так выказвацца пра ўсіх? Людзям, якія пацярпелі, якія сышлі з сістэмы і якія перайшлі на бок добра, гонар і хвала, ім за гэта прабачацца многія грахі. Што датычна гэтага надпісу, это ўвогуле субкультурная рэч. Затрымалі мяне тады за тое, што я сфотаграфаваў налепку, по-моему, она ўвогуле в Ізраілі я ее сфотаграфаваў і размясціў. І нейкі вельмі уважлівы губазавец разглядзеў там надпіс «АКАП». Калі
казаць пра выкарыстанне гэтага лозунгу прама ў палітычнай барацьбе сёння, ну якое, як бы, тым больш нам у эміграцыі гэта ў найменшай ступені адэкватна і мае сэнс, таму што я не адчуваю ніякага непрыязні да літоўскай паліцыі. Ну, ось увогуле ніякага. І на цябе тут ахоўваюць, насамрэч. Ну, як бы, пакуль што Мусіш такое быць ім ўражанне. удзячны. Так, такое ўражанне пакуль што складаецца. То бок, а што датычна Беларусі, ну, калі яны ўжо унеслі гэтую абрэвіатуру ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, то я думаю, для тролінга беларускіх карнікаў яна б цалкам падышла. Ну, і зноў жа, паўтаруся, гэта субкультурная фішка. Я так здзівіўся, што Шуневіч у свой час пралабіраваў яе ўнесенне ў экстрэмізм. Это ж трэба яшчэ даведацца, разбірацца. Так як 99% как бы, ментоў до того, як это стало экстрэмісцкім, яны не ведалі, што это. Ну, асаб і асаб. Как бы. Такая апантанасць вось, ментоў вот этими вот нейкімі субкультурнымі нюансікамі, да, кодамі, для мяне заўсёды было дзіўна. Насмат разумней з вашого боку было просто гэта не заўважаць. Так? Хто там што сабе напісаў, они уже і 13-12 там вынеслі экстрэмісцкі матэрыял. Я все ж таки лічу, што кожнаму культурнаму артефакту свой час і сваё месца. Раскажы, як ты пасябраваў з Дашкевічам і Северынцам, бо вы выглядаеце вельмі рознымі каштоўнасна поглядаста людзьмі. Я думаю, нас яднае перш за ўсё тое, што мы хрысціяне, і тое, што мы экс-палітвязні, якія прайшлі вельмі падобны шлях у турмах. Ну і так супала, што нас усіх выкінулі ў Вільню. Калі б іх выкінулі ў Варшаву, а мяне ў Вільню ці наадварот, то, мусіць, мы бы так і не стасаваліся так шчыльна. А так, гэта так склаліся абставіны, так склаліся зоркі, што мы знаходзімся ў адным асяроддзі. Я бы з радасцю пасябраваў з усімі беларусамі, так як з імі. Проста, што нас і так мала. У нас няма альтэрнатывы, калі мы хочам чагось дамагчыся, інакш як сябраваць. А калі не сябраваць, то прынамсі проста кампанаваць, падтрымліваць адзін з адным добрыя зносіны. Ну, вось ніякай такой асаблівага чекпоінту па сяброўству не было, проста так аказалось, што мы заўсёды недзе неяк тут побач і недзе побач узаемадзейнічаем у гэтай бурбалцы беларускай. Ці былі у вас нейкія спрэчкі пра погляды, пра перакананне? З Дашкевічам так, Северынцам не. З ім паразмаўлялі літаральна пару разоў. У яго такая пазіцыя, у мяне такая. Ну і добра, жывем далей. А Дашкевіч, ён ўсё ж такі халерык па тэмпераменце, як і я. І спрэчкі ён любіць тэалагічнага кшталту. Вось, у яго ён вельмі добра ведае Біблію, вельмі добра разбіраецца, яго ёсць выразнае разуменне, свая ўласная трактоўка таго, што напісана ў Святым Пісанні. І ён мае на яе поўнае права, таму што ягоная трактоўка напісана болью і крывёю. Ну і, канешне, як чалавек перакананы, ён не выпускае нагоды пераканаць іншага ў ёй. Але гэта такія спрэчкі мімалётныя. Как бы мы ніколі на гэтым не фіксаваліся, і для мяне, да прыкладу, гэта не так важна, нейкія нюансы тэалогіі, а пра ідэалогію мы не спрачаліся ўвогуле з ім ніколі. Дарэчы, анархісты традыцыйна атэісты. Ну і ўвогуле анархізм, атэізм, яны блізка знаходзяцца. Як ты стаў выключэннем? Па-першае, у сям'і ў мяне заўсёды было імператывам тое, што Бог існуе. То бок у мяне маці рэлігійная такая на вельмі-вельмі базавым узроўні была, то бок у яе заўсёды Бог прысутнічаў неяк на ўзроўні побытавым, дыскурсіўным, то бок казала, вось там так нельга, Бог пакарае там рабіць. Да? І гэта мне таксама адкладалася ў галаву. А бацька ў мяне чытаў Біблію досыць часта, рэгулярна. З ім можна было на гэтую тэму паразважаць. То бок бацька ў мяне ўспрымаў Біблію больш розумам, а маці больш інтуітыўна. Так, крыху па стэрэатыпам, так, па-жаночы, па-мужчынскі. Я спрабаваў у дзяцінстве чытаць Біблію, нічога не зразумеў, кінуў хутка. Ну, я як бы заўсёды лічыў сябе,
што я веру ў Бога. Вось, веру ў Богу, але я шукаў розныя формы духоўнасці, я цікавіўся, што я толькі не прачытаў. І Кастанеду, і нейкіх там паганскіх аўтараў, і ўсё на свеце, потому што мяне заўсёды цікавіла, і па гэты дзень цікавіць пытанне, што такое Бог, адкуль пайшлі людзі, хто мы на гэтай зямлі. Мы жывём в сусвеце, добра, а калі сусвет быў створаны, а калі за межамі сусвета што знаходзіцца іншы сусвет, а калі так, то колькі іх? А ў тэорыю эвалюцыі ты не верыш? Я скончу адказ на папярэдняе пытанне, тому так пераскочылі. Мяне заўсёды гэта цікавіла. І я ў пэўны момант зразумеў, што навука за 5000 год свайго існавання, яна як 5000 год таму не мела адказу на гэтае пытанне, так і сёння не мее. Да? Толькі адны тэорыі. Тэорыі вялікага выбуху, тэорыя там, што чалавек пайшоў ад малпы. І ў кожнай з гэтых тэорый аграмадная колькасць белых плямаў. А рэлігія, яна дае адказы. Не ўсе гэтыя адказы сёння ў 21 стагоддзі такія лёгкія, не ўсе яны добра лажацца на наша светаўспрыяцце, аднак яна дае такія адказы. І вось, вяртаючыся да таго, як я стаў вернікам, лёсавызначальным стаў мой першы тэрмін. То бок, менавіта там я з чалавека, які проста верыць у Бога, пачаў сябе свядома лічыць хрысціянінам. У самыя цяжкія моменты свайго знаходжання ў турме я пачаў чытаць Біблію, і я знайшоў там тое, што дала мне сэнс, вытлумачыла мае пакуты і надала ім высокі сэнс і разуменне. Таму ўжо з першага тэрміна я ўжо выйшаў як чалавек, які сябе прама лічыць хрысціянінам, таму што я зразумеў, што вучэнне Ісуса Хрыста, тое, што напісана ў Евангеліях, это абсалютная база для таго, каб все людзі жылі ў згодзе і ў міры. Абсалютная база для любога паляпшэння грамадства. Абсалютная база для здаровых узаемаадносінаў між людзьмі. Гэта два запаветы. Калі да Ісуса прыйшлі, спыталіся, якія два галоўныя запаветы у пісаннях. А ён сказаў, што палюбі Бога свайго ўсім сэрцам і ўсім разуменнем тым. І другая, такая ж важная. Палюбі бліжняга свайго, як самога сябе. І ў мяне ўсё стала на месца ў галаве. Калі мы ўсе будзем ставіцца да бліжняга з той жа любоўю, з якой мы ставімся да сябе, з тым жа клопатам, нам не патрэбныя будуць інстытуты прымусу, нам сама сабой рассмокчацца іерархія між людзьмі. І сама сабой знікне эксплуатацыя і сістэмны гвалт між людзьмі. Вядома, зараз гэта можа гучаць як ружовыя поні, да, то бок. Але калі взяць гэта за той імператыў, якога ты прытрымліваешся, то табе ўжо ідэалогія не так патрэбная. Ось у цябе ёсць каштоўнасць, і ты ад гэтай каштоўнасці крочыш. А далей ты можаш называць сябе там неважна, лібералам, кансерватарам, анархістам. Гэта ўжо другасна. Галоўнае, як ты ставішся да людзей. Вось тады я паверыў у сілу хрысціянства, а другім тэрмінам падчас маіх саматужных роздумаў, калі ў меня так все пяцілеткамі 5 год у турме, потым 5 год на свабодзе, потым ізноў 5 год у турме. І вось все гэтыя апошнія 5 год я пераварваў тое, што я прачытаў за 5 год на свабодзе, тое, што я пабачыў. І я толькі ўмацаваўся у гэтых высновах. Вось я раней казаў і пра гэта падмацавана было тым, пра што я казаў пра хрысціянскія краіны. Ну чаму так сапала, што менавіта хрысціянскія краіны жывуць лепш за ўсіх ва ўсім свеце? І вось зараз так. Што для цябе сёння левая ідэя? Гэта што? Гэта пра што? Гэта ідэя, якая вычарпала саму сябе і мусіць альбо цалкам перазагрузіцца, каб стаць тым, што яна абяцала ў момант свайго з'яўлення напрыканцы 19 стагоддзя, альбо проста вырадзіцца ў нейкі крынж, што зараз проста і адбываецца, па-мойму. Ты казаў пра тое, што ты лічыш, што цяпер ідэі жывуць 10-20 гадоў, што іх, фактычна... Ідэалогіі. Такія тэрміны прыдатнасці. А што замест іх? Каштоўнасці. Я бачу сэнс для сябе не трымацца ніякай ідэалогіі, але цвёрда трымацца за каштоўнасці. У нас, у заходняй цывілізацыі, ёсць, як я ўжо сказаў, толькі адзін каштоўнасны сет, адна база, ад якой мы можам адштурхоўвацца, каб ісці да прагрэса і вырашаць тыя праблемы,
якія перад намі стаяць, а праблема настолькі дадаецца. Гэта і змены клімату, і штучны інтэлект. Таталітарныя краіны, краіны тэрарыстычныя, набываюць, дзякуючы штучнаму інтэлекту, дзякуючы новым тэхналогіям каласальную небяспеку. Адказы на гэта мы можам шукаць толькі у хрысціянскай парадыгме. Любові да бліжняга, справядлівасці, дабрыні, прабачэння. Толькі гэта нам дапаможа прайсці паспяхова праз гэтыя чэлленджы і не знішчыцца, не самазнішчыцца, як цывілізацыя. Мікалай Статкевіч, гэта левы палітык? Я стараюся адыходзіць ад гэтых вызначэнняў і карыстаю ўвогуле вызначэнні левы, правы, толькі з-за таго, што іх карыстаюць людзі вакол мяне. Я вымушана таксама падладжваюся пад іх. Паколькі ён з'яўляецца удзельнікам сацыяльна-дэмакратычнай партыі, фармальна ён левы. Але я, да прыкладу, калі браць еўрапейскі кантэкст, я не бачу нічога спецыфічна левага ў ягонай рыторыцы. І ўвогуле казаць, каб у Беларусі, разумееце, каб быць в Беларусі левым ці правым, це трэба палітычны ландшафт, каб развярнуцца. А калі ты не можаш гэтага зрабіць, калі ўся твая левасць і правасць сканчаецца ўсё роўна на акрэсціна, а потым на калядзічах, то сэнсу ў гэтым дзяленні асабліва я не бачу. То бок нічога спецыфічна левага я ў рыторыцы Статкевіча я доўгі час не бачу, але калі ён сябе такім лічыць, гэта ягонае права. Ты прагаласаваў за Статкевіча? Не. Чаму? Зараз крыху дыскрымінацыйна будзе гучаць, але ён вайсковец. Я лічу, што пры ўсёй маёй аграмаднай павазе да яго, ён змагар, ён чалавек каласальнай волі, але я лічу, што прэзідэнтам у Беларусі мусіць быць, если ж лічыць, што у нас будзе прэзідэнцкая рэспубліка, прынамсі пэўны час, чалавек крыху іншага тыпу характара, іншага складу. Карацей, чалавек з іншымі рысамі. А за Віктара Бабарыку, банкіра, ты прагаласаваў? Чаму? Ён сваю палітычную кар'еру нанова пачаў з хлусні. Ты пра выказванне пра Крым? Так, пра выказванне ў Чарнігаве на прэс-канферэнцыі. Калі ён сказаў, што я нічога не ведаў, я быў інкамунікада. Гэта неправда. І пасля чаго ягоная пазіцыя змянілася, а потым яшчэ раз змянілася. Я лічу, нам у Беларусі ва ўладзе трэба людзі, якія не хлусяць. Сябры, калі вам падабаецца наша відэа, калі ласка, падтрымайце наш выпуск лайкам, каб больш беларусаў змаглі заўважыць наш інтэрв'ю з Міколай у Ютубе. Таксама падпісвайцеся на каналы Міколы, усе спасылкі ў першым замацаваным каментары пад гэтым відэа. І дзякуй вам вялікі, што вы з намі. Праблема Беларусі ў Расіі? Расія – гэта лёс. Нам наканавана было лёсам апынуцца блізу вялікай агрэсіўнай імперыі, як ірландцам блізу Великабрытаніі, так? Яны першыя папалі пад гэтую каланізацыю яшчэ задоўга да індыйцаў, да афрыканцаў. Так сталася, што вось так наша нацыя фармавалася. Таму гэта не праблема і не беда, гэта проста абставіна, у якой мы дзейнічаем. Гэта пераменная, якую трэба прымаць да ўвагі. Як ты думаеш, апазіцыя Пуціну можа вырасці, напрыклад, з кампартыі Расіі, з Зюганова, напрыклад? На сённяшні дзень мне падаецца, што адзіная адэкватная апазіцыя Пуціну, якая у момант, калі ў РФ пачнецца ці то транзіт улады, ці то нестабільнасць, адзінай адэкватнай апазіцыяй, чый голас хтосьці будзе слухаць, будзе РДК. Бо гэта узброеная, арганізаваная група людзей з баявым досведам. А на Расіі, так гістарычна павялося, заўсёды паважалі сілу. Таму яны, я думаю, скажуць сваё вескае слова. Але расійскі добраахвотніцкі корпус, ён жа зусім малалікі супраць такой імперыі, што ён можа зрабіць. І я не ведаю гэтых лічбаў, колькі там дакладна, яны не раскрываюць, наколькі ён малалікі, але параўнанні з расійскай арміяй. Гаворка ж не аб тым ідзецца, што яны будуць змагацца з усёй расійскай арміяй. Не. Але мы памятаем, дыверсійная група Гіркіна-Стрэлкова таксама была малалікая. Тым не менш смагла дзелоў нарабіць ва ўкраіне, правда?
І мы вядзем гаворку пра мажлівы транзіт улады і вядзем гаворку пра перыяд, калі армія і міліцыя, паліцыя расійская, яны не будуць так маналітныя, як яны сёння, што зрэшты здараецца заўсёды у гісторыі Расіі, калі яна ўступае ў свой перыяд смуты, турбулентнасці. Просто ведаеш, кажучы пра тое, што гэта можа быць альтэрнатыва нейкая, трэба ж разумець расійскі народ. А народ у Расіі дакладна не хоча прызнаваць ні расійскую паразу, ні тым больш яны не хочуць там развалу Расіі, яны хочуць моцную Расію і пажадана не быць ні ў чым вінаватымі. А тут расійскі добраахвотніцкі корпус, які ваюе супраць расійскай арміі, так, расійскага монстра. Ён дакладна для расійскага народа не з'яўляецца кімсьці, за каго б яны хацелі прагаласаваць. Таму што для шараговага расейца гэтыя людзі ваююць супраць іх. Ведаеце, я думаю, калі пачнуцца ўсе тыя падзеі, аб якіх я зараз сказаў, народ Расіі ніхто не будзе спытацца. Тыя, хто наймацнейшы, хто атрымае падтрымку ключавых актараў за межамі Расіі, хто зможа атрымаць падтрымку ключавых, хаця б прынамсі часткі эліт унутры Расіі, то і будзе весці рэй. А чаго там хоча народ Расіі? Ім прыйдзецца змірыцца з паразай, ім прыйдзецца змірыцца з тым, што Расія больш не вялікая. Я кажу пра тое, што РДК мае шанец. Сярод всей расійскай апазіцыі яны маюць найбольшы шанец. Калі мы возьмем ФБК, мы возьмем там структуры іхніх сённяшніх апазіцыянераў у эміграцыі, і мы параўнаем іх з РДК, там яны ніхто з РДК нават побач не валяліся у плане арганізаванасці і патэнцыйных мажлівасцяў. Я себе лёгка уяўляю сітуацыю, калі ў момант нестабільнасці проста да РДК падключаюцца 1, 2, 3 алігарха, які робяць на іх стаўку, даюць ім грошы, яны на стэроідах вырастаюць з малаколькаснай групы зразумела што. А ў Расіі заўсёды хапае людзей, якія за грошы гатовыя взяць зброю, неважна за каго, ці то за расійскую армію, ці то за ультраправых там РДК. Гэта проста я зараз малюю як такі сцэнарый, які больш верагодны, чым тое, што расіяне і расійскія эліты палюбяць сучасных тамтэйшых лібералаў. Это просто мы крышачку трэба разумець, проста фантазіруем. Расійска-японская вайна скончылася рэвалюцыю Расіі 1905 года, так? Першая сусветная вайна скончылася спачатку лютаўскай рэвалюцыі, так, калі зрынулі цара, а пасля кастрычніцкай рэвалюцыі, калі бальшавікі прыйшлі да ўлады. Як ты думаеш, цяперашняя вайна ў Расіі, яна таксама можа скончыцца рэвалюцыяй? Я вам больш за тое дадам. Вялікая вайна Масковіі з Рэччу Паспалітай скончылася смутным часам. Афганская вайна скончылася развалам СССР. Паспрыяла яму ва грамаднай ступені. І гэта якраз адна з тых рэчаў, галоўная рэч, якая давала мне надзею, калі я даведаўся пра вайну, што ўсё ў канчатковым выніку будзе добра, што гэта вайна самазабойчая для Расіі, для Пуціна. Таму што я проста прагнаў сябе ў галаве ўсю гісторыю Расіі і зразумеў, што кожны раз, калі яна ўцягваецца вось в такую цяжкую, бесперспектыўную вайну на чужой тэрыторыі, кожны раз гэта сканчаецца калапсам Расіі. Таму будзем маліцца, чакаць і рыхтавацца да гэтага моманту. Як ты думаеш, а Беларусі рабочыя могуць выйсці на вуліцы ў нейкі момант? Хто ёсць рабочыя? Супрацоўнікі заводаў, беларускіх, вялікіх гігантаў. Я проста заўсёды разумеў рабочых, як усіх людзей наёмнай працы. То бок для мяне айцішнік працоўны, настаўніца, медык, бармен – это ўсё працоўнае. Можам і ў шырокім сэнсе разглядаць. В шырокім сэнсе частка з іх ужо выйшла ў 2020 годзе. Я маю на ўвазе паўторна. Я лічу, што у нас цікавая, як сітуацыя павярнулася. Гэта добра заўважыў Маркс, а потым Ленін, што найбольш схільным да удзелу ў рэвалюцыі з'яўляецца той клас наёмных працоўных, які найбольш адукаваны, і ён жа найлепей успрымае прагрэсіўныя ідэі, рэвалюцыйныя ідэі для таго, каб павысіць свой статус у грамадстве. Менавіта таму партыя бальшавікоў была партыяй пралетарыяту, так, а не хрысціянства. Але прайшло 150 год, і сітуацыя змянілася роўна наабарот. Калі на пачатку 20-го стагоддзя у Еўропе
пралетарыят, людзі, якія працавалі на заводах, былі самымі адукаванымі, былі прафесіяналамі сваёй справы. Гэта звычайна былі ўжо сяляне, якія адарваліся ад сельскага менталітэту. То зараз, мало таго, што гэтых людзей стала нашмат меней колькасна, так, там лічаныя працэнты, ролі змяніліся. Зараз авангард пралетарыяту, калі так можна выразіцца, авангард працоўных па ступені прагрэсіўнасці, па ступені ўдзелу ў палітыцы, гэта айцішнікі. Ось. І я так заўсёды сабе рабіў такое параўнанне, што айцішнікі гэта для Беларусі, гэта ў 20-м годзе, гэта тое, што пралетарыят быў для расійскай імперыі ў 917-м. То бок найбольш прагрэсіўныя, найбольш рашучыя. І статыстычна сярод гэтых людзей адсотак тых, хто ўдзельнічаў у рэвалюцыйным руху, ён найбольшы. Ну, калі браць там все па ўсіх катэгорыях. Настаўнікі амаль цалкам праігнорылі 20-й год. Медыкі амаль цалкам. Хоць мы там і бачылі фатаграфіі, ўсё, яны вцягнуліся за кошт таго, што яны лічылі катаваных, лічылі збітых, яны яшчэ ўцягнуліся. Але так, і прамысловы пралетарыят наш, беларускі, на жаль, таксама збольшага праігнорыў. Былі там вспышки поместные, але яны ни во что не вылились. Пришли омановцы, там, амаповцы там на МАЗ, на МТЗ мне рассказывали истории такие. Всем работать. А ну-ка работать, дубинки подоставали, и все пошли працаваць. Позвольняли, не хочу зараз принизить там тых працоўных Гродна Азота, МАЗа, МТЗ, Белаза, якія удзельнічалі ў страйках, спрабавалі нешта муціць, але гэта была такі мізер, іх просто позвольняли. Зноў жа гонар ім і хвала за тое, што яны пайшлі ў меншасці супраць гэтай канформнай большасці. Спрабавалі неяк падняць гэтае балота, але большасць пралетарыяў па той ці іншай прычыне, на жаль, праігнорала. А ты бачыш нейкае акно магчымасцяў тэарэтычна дзесьці там у будучыні, калі масавыя пратэсты могуць зноў паўтарыцца? Акно мажлівасцяў для нас будзе вельмі непадобнае на акно мажлівасцяў 20-го года. Бо гісторыя, яна развіваецца па спіралі. Гэта значыць, што ў цэлым паўтараюцца паттерны, але ў дэталях яны кожны раз адрозніваюцца. Часам не моцна, а часам вельмі моцна. То бок, вядома, у нас зноўку будзе нейкая нестабільнасць, зноўку будзе заслабленне дзяржавы, заслабленне кантролю. Мажліва, намалюецца раскол эліт, якога так і не адбылося ў належным выглядзе ў 20-м годзе. Але гэта будзе вельмі штосьці непадобнае на 20-й год. Якая-небудзь інтэрнэт-рэвалюцыя? Дзе ананімныя заклікі, людзі не выйдуць на працу ў адзін дзень, таму што хтосьці ў інтэрнэце абвесціць пачатак зменаў, рэформу, пратэст. Можа быць усё. Гэта можа быць і так, гэта можа быць і эканамічны крызіс, якога Лукашенко так старанна адцягваў увесь час. Ну, менавіта крызіс, калі людзі значна бяднеюць за кароткі прамежак часу. Гэта тое, чаго Лукашенко найбольш баяўся і чаго ён найбольш унікаў, гэта можа ўсё ж такі адбыцца як рэха эканамічнага крызісу ў Расіі. Всё можа быць. Аднак мне падаецца, дакладней я ўпэўнены, што сітуацыя ў Беларусі будзе найбольшай ступені залежыць, як Украіна будзе дзейнічаць на фронце, наколькі яна будзе высмактаваць рэсурсы з Расіі, наколькі яна будзе паказваць слабасць Расіі, тамтэйшаму расійскаму электарату. І, канешне, ад таго, наколькі Лукашенко будзе згодны гуляць у пуцінскую гульню супраць Украіны са свайго боку. Ці правільна я разумею, што тэарэтычна ты за рэвалюцыю, за змены праз рэвалюцыю? Тэарэтычна і практычна я бы быў вельмі рады, каб усе змены, якія нам наканавана здзейсніць, адбываліся мірным шляхам. Я быў бы вельмі рады, каб нават і скіданне Лукашэнкі нам атрымалася зрабіць бяскроўна нерэвалюцыйным шляхам. Я паўдзельнічаў у сваім жыцці ў адной рэвалюцыі, і я бачу, што гэта заўсёды вялікая кроў, пакуты людзей, боль і смерці. Калі ёсць хаця б сама малейшая мажлівасць гэтага пазбегнуць, трэба гэтага пазбягаць. Іншая рэч у тым, што не заўсёды гісторыя нам дае мажлівасць гэтага ўнікнуць. І рэвалюцыянеры і тыя, хто змагаюцца за перамены, у вырашальны гістарычны момант яны ж не абіраюць рэвалюцыю ці не рэвалюцыю. У 20-м годзе хтосьці абіраў,
Сеў, сабраўся, так, мы робім рэвалюцыю. А не, мы не робім рэвалюцыю, мы робім мірны шлях. Не, падзеі развіваюцца сваім шэрагам, разумееце? Часам выбару не бывае. Ось. І, канешне, калі беларускі народ падымецца на рэвалюцыю, я не буду тем человеком, который будет бежать с плакатом, сказать: нет, стойте, стойте, давайте пойдем в кабинет и будем размаўлять. Когда люди николи не поднимаются на революцию без дай нагоды. И когда они уже вышли на... взяли палку в руки, взяли камень в руки, взяли в руки коктейль Молотова, значит, их допекли. А особливо белорусы. Вы ведаете, як тяжко допекчы белорусов. Тому, когда обирать революция ці не, я аберу эволюцыйны шлях пераменаў. Але калі большасць беларусаў скажа, мы гатовыя, безумоўна падтрымаю. А ў якой рэвалюцыі ты браў удзел? Якую ты назіраў на свае вочы? 20-й год. Ты называеш гэта рэвалюцыя? Это і ёсць рэвалюцыя, безумоўна. А чаму ты так яе называеш? Пратэсты-то былі мірныя, былі забітыя, але забівалі сілавікі. Людзі выкарыстоўвалі мірныя спосабы выказаць свой пратэст. Ну, я б не стаў выкрэсліваць все ж такі тых, хто на барыкадах мірна выказваў свой пратэст, мірна паліў ментоў коктейлямі Молотова, скідаваў на іх шафы, дзверы з балконаў, біў іх, ганяў іх па Мінску, пераварочваў ці спрабаваў пераварочваць ментоўскія машыны. Это все было, гэта нельга выкрэсліваць. Большасць беларусаў абрала шлях мірнага пратэсту. Але гэта агульная тэндэнцыя. Заўсёды рэвалюцыі, гвалтоўнымі дзеяннямі заўсёды займаюцца традыцыйная меншасць. Традыцыйна, таму што гэта справа маладых, фізічна здаровых мужчынаў. Пераважнай большасці. Ну, зараз на хвалі эмансіпацыі ўжо і жанчыны падключаюцца, але ўсё ж такі гэта робяць малады. Парог увахода ў гвалтоўны супраціў, ён досыць высокі. Парог увахода ў негвалтоўны супраціў амаль нулявы. Можа выйсці любы. Жанчына, чалавек з інваліднасцю, фізічна слабы чалавек. Рэвалюцыя гэта таму, што яна прывяла да карэнных зменаў у беларускай палітычнай сістэме і ў менталітэце беларусаў. Все, што прыводзіць да карэннага пералому, ёсць рэвалюцыя. Не ўсякая рэвалюцыя перамагае. Самі прыгадалі рэвалюцыю 905 года, што на 905-907 в расійскай імперіі, што яна перамагла? Не. Не ўсякая рэвалюцыя, як я казаў раней, прыводзіць да лепшага выніку. Але ўсякая рэвалюцыя ёсць так ці інакш крок наперад. Нават калі ў моманце так не падаецца. Летом 20-го ты быў у Беларусі. У цябе не было жадання ўзяць і павесці людзей за сабой, ачоліць пратэст? Ну, у нас былі тыя, хто ачоліваў пратэст. Каб яго ачоліць і каб сказаць людзям рабіце так, як я прапаную, бо я прапаную правільна, трэба мець хаця б 100 000 падпісчыкаў у Тэлеграме. Ну, а ў мяне на піку было 14 000 падпісчыкаў у Тэлеграме. І у нас былі лідары, ў прынцыпе, хлопцы ў межах сваіх мажлівасцяў, у межах сваіх кампетэнцый, я маю на ўвазе буйныя тэлеграм-каналы, зрабілі тое, што маглі. На жаль, кампетэнцыі ў іх не хапіла, каб перамагчы рэжым на вуліцах, захапіць інфапрастору, так змаглі, але не было ў гэтай камандзе лідараў, на жаль, аніводнага рэвалюцыянера, хаця былі вельмі крутыя медійшчыкі. Ну, атрымалася тое, што атрымалася. Таму... Ты не шкадуеш, што застаўся беларус? Добрае пытанне. Канешне, у моманце, калі б мне сказалі, апісалі ў фарбах усё, што мне належыць перанесці, мажліва, я прыняў бы ўсе захады для таго, каб з'ехаць. У меня было, дарэчы, адно з пытанняў ад губазікаў, калі ўжо да мяне варваліся в працэсе пабояў, спыталіся, чаму не з'ехаў, чаму не пакінуў краіну. Ось. І я спрабаваў пакінуць краіну, але там так склаліся абставіны, што, ну, я не буду зараз распавядаць, это вельмі доўга, нюансаў шмат. Я, дарэчы, дагэтуль не в'язны ў РФ. Ось, это так, к слову. Я не мог зрабіць это бяспечна, ужо праз пункт пропуска. Ніяк. 99%, што я быў бы затрыманы. А бегчы, у меня быў варыянт, я нават знайшоў правадніка з Украіны, які правёў бы мяне ляснымі сцежкамі за мяжу. Але я не хацеў гэтага рабіць прынцыпова. Гэта мая краіна, і я не буду з яе бегчы як злачынца.
І яшчэ болей упэўненасці мне надаў учынак Марыі Калеснікавай. Калі я падумаў, ну, калі жанчына, якая ніколі не была ў рэвалюцыі, якая толькі ў 20-м годзе прачнулася, адважылася на такі смелы ўчынак і не пакінула краіну, то мне ўжо, чалавеку, які чакаў гэтага моманту і працаваў для яго столькі год, ну, будзе папросту сорамна з'язджаць. Ведаеш, Насталойка зараз, выйшаўшы з турмы, давала інтэрв'ю, і яна там такую думку агучыла, што яна сваім катам, так, людзям, якія прымянялі да яе ў тым ліку фізічны гвалт, яна даравала для таго, каб спыніць кола гвалту. Як ты глядзіш на гэта? Як ты ставішся да гэтай пазіцыі? У тым, каб дараваць, няма нічога дрэннага. Але трэба раздзяляць дзве рэчы. Першае – гэта тваё асабістае прабачэнне, і другая – это публічнае прабачэнне. Па-асабістаму яна мае поўнае права гэтых людзей прабачыць. І любы мае права. Але гэта не значыць, што яны не мусяць адказваць па закону за тое, што яны зрабілі. Гэта не значыць, што не мусіць быць адказнасці тым, хто катаваў, забіваў. І я сабе вельмі слаба уяўляю сітуацыю, калі мы ў Новай Беларусі дапусцім, што тыя, хто збіваў людзей да чарнаты, губазаўцы, будуць стаяць у адной чарзе ў краме са сваімі ахвярамі, хадзіць па адной вуліцы і гэтак далей. Гэтыя людзі будуць прабачаныя грамадствам толькі тады, калі яны адседзяць свае тэрміны. Якая твая канцэпцыя люстрацыі? Люстрацыі часта блытаюць з рэпрэсіямі. Всех пасадзіць – гэта не люстрацыя. Люстрацыя – гэта проста прыбранне з пасадаў людзей, якія працавалі ў пэўны перыяд на дзяржаўных пасадах. І калі казаць менавіта пра люстрацыі, то я лічу, замена дзяржапарата мусіць адбывацца паступова. То бок спачатку вся верхушка адназначна мусіць быць замененая, так? Пасля чаго павольна мусіць адбывацца замена. Я не бачу вялікага сэнсу саджаць усіх, хто працаваў чыноўнікамі пры Лукашэнку, хаця б па той простай прычыне, што гэта эканамічна невыгадна. Рэч у тым, што на тое, каб навучыць гэтых людзей выконваць пэўную функцыю, дзяржава, а значыцца мы, падаткаплатнікі, патрацілі грошы. І калі взяць этих, не ведаю, 50-70 тысяч чалавек паўкаваць у турмы, ну хто ад гэтага выйграе? Ніхто. Хай яны далей выконваюць сваю функцыю, але пасколькі яны у сістэме людзі-функцыяналы, яны будуць яе выконваць ужо па іншых правілах. І, ну, канешне, шэраг найбольш адыёзных дзяржслужачых, якія выконвалі злачынныя загады ў каго. Я не беру сілавікоў, там у многіх на руках кроў, грамадзянскіх, калі браць, іх трэба будзе прыцягнуць да суда. Але, канешне, галоўная прэтэнзія найперш да сілавога блоку, да тых, хто аддаваў прыказы аб катаваннях, здзяйсняў парушэнне закону, і да тых, хто гэта ўсё выконваў. І асабліва старанна выконваў, каму спадабалася быць катам і садыстам. Гэтыя людзі будуць сядзець без варыянтаў. А як ты ставішся да пазіцыі, што людзям, якія знаходзяцца ў няволі, можна рабіць ўсё дзеля таго, каб выжыць, у тым ліку супрацоўнічаць з адміністрацыяй, калі гэтага патрабуюць абставіны? Ну, канешне, можна. Рабі ўсё, што хочаш, супрацоўнічай з адміністрацыяй, ну, проста не здзіўляйся, што цябе потым рукі ніхто не будзе падаваць з нармальных людзей. Не здзіўляйся, што цябе будуць абыходзіць бокам і лічыць здраднікаў, нават калі ў твар табе гэта не скажуць. Разумееце, мая пазіцыя была такая і ёсць. Наконт сябе кожны можа рабіць тое, што лічыць патрэбным. Запісваць пакаяльныя відэа, пісаць прашэнне памілавання, даваць на сябе любыя паказанні, гаворыць. Таму што мы не ведаем, што чалавека прымусіла гэта рабіць у канкрэтны момант. І ў кожнага свая мяжа цярпення, так? То бок, ёсць людзі, на якіх накрычалі, і настолькі яму страшна стала, што ён ўсё падпісаў, і прашэнне аб памілаванні, і відэа пакаяльнасцю на свеце. Я таксама запісаў пакаяльнае відэа пасля того, як мяне 6 гадзін, зняўся ў гэтым відэа дакладней, пасля таго, як мяне 6 гадзін збівалі. Ну, а ёсць людзі, которых і збівалі, і яны ўсё роўна не зняліся, не пагадзіліся. Увогуле рэспект. Поэтому ноль асуджэння людзям, якія робяць штось датычна саміх сябе. Але калі чалавек хоча свой дабрабыт палепшыць у калоніі, турме,
альбо хутчэй выскачыць на свабоду па касцях іншых людзей, супрацоўнічаюць з адміністрацыяй. Гэта абсалютна непрымальна ў нармальным чалавечым грамадстве. Не можна пераварочваць маральныя нормы дагары нагамі. Гаварыць, што таптаць іншых дзеля таго, каб самому вылезці, гэта норма. Мы выжывалі як маглі. Не, прабачце, нават у нацысцкіх канцлагерах людзі стараліся да апошняга трымацца нейкіх нормаў. А там, прабачце, гаворка шла канкрэтна пра жыццё і смерць. Это непараўнальна нават з сённяшнімі лукашысцкімі лагерамі. Таму да такіх учынкаў нулевая толерантнасць. Расскажы мне пра сваё стаўленне да Святланы Ціханаўскай. Я лічу, што гэта наш беларускага руху, беларускай нацыі найбольшы актыў. Яна прабачыць мне такую інструменталізацыю, які існуе. То бок людзі, якія яе крытыкуюць зашмат, спрабуюць яе змясціць, пазбавіць легітымнасці, яны проста не разумеюць і не цямяць, што з сябе уяўляў беларускі рух, беларуская апазіцыя, беларускі дэмакратычны рух да 2020 года. Таму што тое, што ў нас, у беларусаў, ёсць чалавек, якога прымаюць у самых вышэйшых кабінетах Еўропы, і не толькі Еўропы, які можа нас рэпрэзентаваць, мае некепскую легітымнасць, бо сапраўды за яе прагаласавала большасць беларусаў. Я думаю, это першыя такія выбары, на якіх сапраўды беларусы прагаласавалі за апазіцыйнага кандыдата. Я думаю, тое, што яна ў нас ёсць, это наша вялікая ўдача. Я хацеў бы, каб яна атрымала гэты удар, які наносіцца штодзённа, і працягвала рабіць тое, што робіць. А як ты думаеш, якія мэты тых удзельнікаў дэмакратычнага руху, якія рэзка крытыкуюць Ціханаўскую? Заняць яе месца, відавочна. То бок, кожны раз, калі я іх пытаюся, так хорошо, допустим, вы зрынули Ціханаўскую, ну добра, дамагліся, яна там такая, ой, карупцыянерка, там і КДБ грошы брала, і на ментоў працуе. Ну окей, зрынули. Далей што? Каго прыме Эммануэль Макрон? З кім будзе размаўляць Урсула фон дер Ляйен. Урсула фон дер Ляйен, Кая Каллас, Марк Рютте. З вамі? Я не хачу зараз чапляць прозвішча тых людзей, якія крытыкуюць, бо я трымаюся свайго накірунка супраць срачаў. Але тыя людзі хай пачуюць і зразумеюць гэта самі. Каго? Вас туды не возьмуць. Вас не будуць слухаць. А яе слухаюць. Добрая яна, дрэнная, яна робіць працу для вас, для нас усіх, і ў тым ліку для вас. Яна дапамагае, аб'ектыўна ейная праца, вынік ейнай працы, дапамагаюць усім беларусам, у тым ліку і тым, які не шкадуе гадзінаў свайго часу, каб яе хейціць у інтэрнэце. Ну, пасаромеліся б. Як ты думаеш, хто самы моцны беларускі палітык цяпер? Я думаю, я б назваў трох. Святлана Ціханаўская, гэта Павел Северінец, ну і Віктор Бабарыка. Калі браць менавіта па вазе, вот этому сацыяльнаму капіталу, вось яны трох на першым месцы. Цяпер у Беларусі паўсюдна ўведзенае татальнае відэаназіранне за ўсім і ўсімі і паўсюдна. Калі б ты цяпер жыў у Беларусі, якіх бы правілаў ты трымаўся? Мімікрыраваць пад законапаслухмянага грамадзяніна, наколькі гэта толькі мажліва. Карыстацца VPN-ам, Tor-браузерам, сканцэнтравацца на працы над сабой. Бо праца над сабой – гэта таксама рэвалюцыйная праца. Не рыхтаваць новае грамадства, потому што там няма такой мажлівасці аб'ектыўна, а рыхтаваць сябе да новага грамадства. Навучыцца хаця бы не хлусіць, навучыцца дапамагаць бліжняму. Болей чытаць, меней глядзець рылсы. Рыхтаваць падушку бяспекі на чорны дзень. Тэхнічную, фінансавую. І ўмацоўваць давер і сацыяльныя сувязі ў сваіх сацыяльных колах. Як ты лічыш, ці можна быць шчаслівым у несвабодзе? Абсалютна не. Свабода – гэта наш інстынкт. Быць шчаслівым у несвабодзе не можна.
Людзі ёсць, якія любяць заціраць такое тэзіс, што, маўляў, ну, чалавеку не патрэбная свабода, чалавеку галоўнае вось быць накормленым, напоеным, да, свабода яму не трэба, это ўсё так, лухта, это толькі вось вам, летуценнікам, рамантыкам трэба свабода, а вось звычайнаму, значыцца, чалавеку, простаму, не трэба. Не ведаеце, взяць любого з гэтых філосафаў, пасадзіць у камеру на 2 тыдні, хаця бы на 2 тыдні, карміць, паіць, добра з ним звяртацца, не біць нічога, але проста, каб ён сядзеў у камеры у сітуацыі абмежаваных мажлівасцяў уласнага цела. Ён адразу запросіцца на свабоду. Все вось гэтыя людзі, якія гавораць, што людзям не патрэбная свабода, яны адразу засумуюць па свабодзе. Вось вам эмпірычнае абвержанне такіх вось тэзісаў. Канешне, шчаслівым быць у несвабодзе не можа ніхто, нават самыя грубыя натуры. Ці можа страх, у якім беларусы жывуць перманентна, стаць нацыянальнай рысай? Не, таму што страх гэта не натуральны стан чалавека. Як толькі знікае трыгер, прычына, якая яго стварае, мы вызвалімся ад страха досыць хутка. Як ты бачыш, якой будзе сітуацыя ў Беларусі пасля вызвалення ўсіх палітвязняў? Да чаго мы прыйдзем? Можа так стацца, што ні да чаго не прыйдзем, таму што замест вызваленых набяруць новых. Не трэба аб гэтым забывацца ніколі, ні на хвіліну, што ў Беларусі працягваюцца рэпрэсіі. Штодзённа працягваюць хапаць людзей, катаваць людзей, звальняць з працы. І гаварыць аб том, што з вызваленнем нават усіх ці большасці з афіцыйнага спісу вясны штосьці кардынальна зменіцца, ну, не выпадае. Гэта, канешне, добра, гэта цудоўная падвіжка, але не, это не будзе тым вадараздзелам, пасля якога штосьці зменіцца ў карані. То бок, цалкам верагодна, што рэжым проста стабілізуецца, замарозіцца. Пасля 2020 году рэжым уже ніколі не ўвойдзе ў стан стабільнасці. І зараз ён не ў стане стабільнасці. Бо калі дзяржаўная сістэма вымушаная прыкладаць такія каласальныя высілкі для таго, каб падтрымліваць самую сябе, гэта не стабільнасць. Гэта ненармальнае функцыянаванне дзяржаўнага апарата. Калі на бяспеку выдаткоўваецца такая процьма рэсурсаў, так у здаровым дзяржаўным арганізме быць не мусіць. Таму я не думаю, што гаворка пра стабілізацыю можа ісці да самага канца рэжыма Лукашэнкі. Гэта будзе, не ведаю, параўнаць з паравым катлом, у якім усё закупорылі. Пакуль ты закупорваеш, пакуль ты там моцна трымаеш, там прорвалася, заварыў, там. Але ж раней ці пазней ён бабахне, потому што фізіка. Як ты думаеш, ці магчымае прымірэнне ў Беларусі пасля ўсяго, што адбылося? Прымірэнне каго з кім? Людзей. Нацыянальнае прымірэнне. Ну, зараз вельмі палярызаванае грамадства, так? Ёсць моцныя прыхільнікі Лукашэнкі з аднаго боку. Ёсць людзі, якія не гатовыя тарваць рэжыму з другога боку. Я магу сказаць, чаго я хачу. Я хачу, каб усе вінаватыя ў гвалце панеслі пакаранне, пасля чаго я з радасцю з імі прыміруся. Мы мусім прыняць захады для таго, каб моцныя гэтыя прыхільнікі Лукашэнкі ніколі у аглядальнай будучыні, вядома, не патрапілі ва ўладу. Таму што мы не можам дапусціць, каб адбыўся рэванш і ў тым ці іншым выглядзе гэтыя людзі вярнуліся ва ўладу назад. Беларусь мусіць зрабіць пасля скідання Лукашэнку незваротныя крокі да таго, каб уся гэтая старонка была не перагорнутая, а задрукаваная назаўжды ў нашу гісторыю, у менавіта ў тым выглядзе, у якім яно ёсць. І гэта, я ўпэўнены, будзе зроблена. Гаварыць аб нацыянальным прымірэнні можна будзе тады, калі будзе нацыянальнае пакаянне. Як гэта было ў рэжымах апартаіда, у ПАР, як гэта было ў некаторых іншых дыктатарскіх рэжымах. Як ты зразумеў, што ты больш не анархіст? Ведаеце, калі ты жывеш з пэўным ідэалагічным паттернам і у пэўнай ідэалагічнай рамцы, в маім выпадку 23 гады, ты не можаш зразумець это у одну хвіліну. Так, все, я прачнуўся, ну я, карацей, больш не анархіст. Як я ўжо казаў, я анархісцкаму руху аддаваў сябе ўсяго на працягу вялікага часу. І калі я сядзеў свае тэрміны, я ў вялікім сэнсе разумеў, што, у значным сэнсе разумеў, што
сижу, тым ліку, за нашу вось анархісцкую вялікую ідэю. Так, і першы тэрмін, і другі. Таму ў мяне гэта не адбылося аднамаментна. І я б сказаў, што ў прынцыпе тыя каштоўнасці анархізма, якія я іх успрыняў свае 14-15 год, якія яны былі ад пачатку, калі зараджаўся сам анархізм, гэта свабода асобы, гэта сацыяльная справядлівасць, гэтае памкненне да грамадства, дзе не будзе гаспод і рабоў. Яны засталіся, яны нікуды не падзеліся. Але калі я ўжо да канца раскрыў вочы і зразумеў, ува што пераўтварыўся анархісцкі рух глобальна ў свеце, і якіх каштоўнасцяў зараз прытрымліваюцца большасць анархістаў у свеце, я зразумеў, што это не маё. То бок тут рэч не толькі ў тым, што я змяніўся. Сам гэты рух і сама ідэалогія анархізма змянілася з тых часоў, калі я у гэта ўпрохся. За 23 гады это ўжо стала зусім не тым, што было бы мне блізка. А як цяпер выглядае ідэалогія сучасных анархістаў, якія па-ранейшаму сябе такімі лічаць? У тым ліку беларускія анархісты як бы не прынялі тваё меркаванне, што ўвогуле як бы іх не існуе, што ўсё, рух ужо самараспусціўся, знік як бы ў сувязі з тым, што былі моцныя рэпрэсіі. Так, анархісты там на сваім сайце напісалі, што яны не згодныя з тваёй ацэнкай, што яны нікуды не зніклі, ось, і што яны ўвогуле не пагаджаюцца з тваім уяўленнем пра тое, што такі сучасны анархізм. Шкада, што не пагаджаюцца, таму што это не толькі маё меркаванне, і, дарэчы, я яго выказваў яшчэ да ўсіх гэтых апісаных вамі падзей, але тады чамусь ніхто не звярнуў увагу, хаця я казаў это нават публічна. Прызнанне праблемы – гэта першы крок да яе вырашэння. Так што дарма яны з гэтым не пагадзіліся. Але што, калі адказваць на пытанне, што сябе ўяўляе сучасны анархісцкі рух, анархісцкая ідэалогія ў свеце, гэта той самы леваліберальны мейнстрым, вось пра які вы казалі, да, супраць якога галасавалі выбарцы Трампа, супраць якога адбываецца вось гэты правы паварот, толькі вельмі моцна прыпраўлены радыкальнай рыторыкай. Гэта калі не сыходзіць вельмі глыбока ў падрабязнасці, ў ідэалагічныя там супер-пупер нюансы. Всё вось гэтае еўралевачества, про мігранты, про фемінізм, про Палесціна, супраць там расізма, ксенафобіі, гомафобіі, гендер. Просто ў больш радыкальнай форме, чым сістэмныя партыі, сістэмныя рухі. То бок, если сістэмныя партыі, сістэмныя рухі гавораць, што вось мы будзем пратэставаць, мы будзем там абіраць палітыкаў блізкіх нам, то анархісты кажуць, все тое самае, толькі мы будзем яшчэ і коктейлі Молотова кідаць. Ну, я крыху спрасціў, але не нашмат. Ведаеш, я проста калі учытвалася і ў заявы анархістаў, у мяне склалася адчуванне, і, ведаеш, проста так супала, да, што адбыўся канфлікт у цябе з анархістамі праз сітуацыю з актывісткай Янай. Гэта была дзяўчына, з якой ты сустракаўся, калі ёй было 16, табе было 29. Это вельмі-вельмі даўняя гісторыя. І вось, калі ты сядзеў, яна як бы ўсплыла, яна вырашыла апублічыць все, што адбывалася у вас тады ў стасунках з ейнага пункту гледжання, так у нейкім там ейным уяўленні, як это было, так мы не ведаем, як это з твайго боку ўсё выглядала, так? І анархісты, мне здаецца, нават кіруючыся у тым ліку тваімі каштоўнасцямі, вырашылі зрабіць такі унутраны працэс разбору гэтай сітуацыі. Так? Гэта, напэўна, як бы маглі працаваць інструменты грамадскага самакантролю, калі б не было там міліцыі, адказнасці і крымінальнага кодексу. І, напэўна, гэта як бы так і ўяўляецца, што вось так павінна быць. І падчас гэтага как бы грамадскага, унутранага, анархісцкага разбору сітуацыі паміж табой і Янай, некалькі месяцаў, я так разумею, яны з табой вялі нейкія там размовы пра гэтую сітуацыю, спрабавалі пераканаць цябе, што гэта было памылкай, так, нейкім чынам змяніць тваё ўяўленне пра тую сітуацыю. І у выніку вы разышліся. І пасля гэтага ты заяўляеш, што ты больш не анархіст. І з пэўнага, я не ведаю, можа быць, я памыляюся, але выглядае ў тым ліку, што вы разышліся ў тым ліку з-за вось гэтага канфлікту. Наколькі гэта так ці не так? Гэта так часткова. Насамрэч,
Я не хацеў бы падтрымліваць гэтую нашу беларускую традыцыю, калі хтосьці сыходзіць з руху нейкага ці арганізацыі і пачынае адразу брудам паліваць гэты рух і арганізацыю. Казаць, што вось, они ўсе кепскія, а ты ў адказ напішаш, да не, да он сам такі, ён там то. Нет, гэта не зусім так. Як я ўжо сказал, мои разыходжанні з ідэалогіі анархізма, яны адбываліся гадамі. І першыню, калі я задумаўся, што ўсё ж такі гэта не зусім тое, што я хачу, это, я б сказал, год 2018-19. Но тады ў мяне яшчэ не хапала смеласці і матывацыі зняць сябе вось гэты ярлык. Ось, таму што я ўжо на той момант зашмат аддаў яму, каб развесціся. Сказаць, што ўсё это там... Ну, так, гэта паспрыяла ў пэўнай ступені, аднак толькі ў тым плане, што гэты канфлікт датычна гэтай дзяўчыны, ён паскорыў працэс. Ён паскорыў непазбежнае. То бок, калі б не гэта, то вы б там прачыталі заяву, што мы там не сябруем больш з дзядком, таму што ён адмаўляецца хаяць Трампа. Альбо мы не сябруем з дзядком, таму што ён тусіць з северынцам. Ну, штосьці ў такім духу. Разышліся каштоўнасці, разышлася як следства ідэалогія. Адбылося то, што адбылося. Я мушу цябе распытаць пра сітуацыю з Янай. Я разумею, што это вельмі непрыемная тэма, і, напэўна, ты не хочаш пра гэта гаварыць. Наша ніва, канешне, будзеце распытваць. Гэта вылілася ў паблік, і я павінна задаць некалькі пытанняў. Я думаю, што гэта будзе справядліва ў тым ліку для цябе, таму што ты можаш адказаць на ўсе гэтыя пытанні. А маё пытанне: чаму ты лічыў, што адносіны 16-гадовай дзяўчыны, калі табе было 29, гэта нармальна? Ці лічыў ты, што гэта нармальна? Калі б гэта было ненармальна, я б не ўступаў ў гэтыя адносіны. Чаму ты так лічыў тады? Чаму для цябе гэта не выклікала, не знаю, нейкіх супярэчнасцяў унутраных? Ты дарослы чалавек, лідар анархісцкага руху, так? Ты мог знайсці сабе партнёрку, якая адпавядае ўзроўню твайму інтэлектуальнаму, у тым ліку, гатоўнасці, так? Ну, 29 год — гэта дарослы чалавек, 16 — гэта падлетак. І ведаеце, я ж не абіраў сябе партнёрку на рынку партнёрак, дзе прыйшоў так, это разумнае, то. Як я ўжо казаў, я ў яе закахаўся. Калі чалавек кахае, ну, там рацыянальна асабліва не вельмі працуе. Я ў гэтым пераканаўся на сябе. Я ні тады, ні сёння я не лічу, што я зрабіў гэтым штосьці кепскае, што я зрабіў штосьці ненармальнае. І я не хацеў бы, каб мае гэтыя словы, то, што я ў яе закахаўся, хтосьці пачуў, як тое, што я апраўдваюсь, там апраўдваюся. Ну, мне вообще нема за што апраўдвацца. Я у сваім жыцці здзейсніў шэраг учынкаў, за якія мне сорамна. Аднак адносінаў з Янай у шэрагу гэтых учынкаў няма. Тое, што яна лічыць, што быў з твайго боку псіхалагічны і ў тым ліку сексуальны гвалт, ты гэтае абвінавачванне адмаўляеш, правільна я разумею? Чаму ты не лічыш правільным, нават калі ты лічыш, што сітуацыя была абсалютна іншай, проста выбачыцца перад чалавекам, разумеючы, што, ну, напэўна, ёй было балюча ў тых стасунках, раз яна праз столькі гадоў вырашыла як бы гэта ўсё публічыць і расказаць, што яна так гэта ўспрымала. То бок нават калі ты так гэта не ўспрымаў, проста выбачыцца перад чалавекам і сказаць, што я не меў рацыі, сёння б я нічога падобнага як бы не рабіў. Усведамляю памылку, выбачайце, ты прынцыпова не хочаш як бы публічна выбачыцца за гэта. І я не разумею, чаму. А хто вам сказаў, што я не выбачыўся перад ёй? Ты выбачыўся? Пасля таго, як мы рассталіся, у нас была размова, не адразу. Мы рассталіся на канфлікце хутчэй. Потым, калі ўсё леглося, мы сустрэліся, паразмаўлялі і выбачыліся адзін перад адным. Яна перада мной. Яна мне сказала, што яе раніла ў адносінах. Я выбачыўся перад ёй. На гэтым все нашы канфлікты былі зачынены. Мы працягнулі сябраваць. Стасаваліся з ней, бачыліся досыць часта. Калі я сеў у турму, яна пісала мне лісты ў турму. Яна пісала маёй жонцы, цікавілася, як я, казала, што хвалюецца. Таму, калі я, канешне, вызваліўся і даведаўся аб тым, што праз 8 год у яе з'явіліся прэтэнзіі падобнага кшталту, ну,
мне было вельмі непрыемна. Як твоя жонка ўспрыняла гэту сітуацыю? Вельмі балюча. Нашмат балючей, чым я. Як бы яна вельмі перажывала з хейта у мой адрес, з публічных абразаў. Яе няма гэтай толстаскурасці, што ёсць у мяне, што я магу проста захлопнуць ноутбук і праз 30 секунд забыцца. Все тыя шматлікія абразы, якія я прачытаў. Таму ёй было цяжка. А як ты ўспрыняў тое, як анархісты да гэтай сітуацыі паставіліся? Як яны падышлі да гэтага канфлікту і вырашэння? Тваё меркаванне? Рэч у тым, што калі я з ёй сустракаўся, я рабіў гэта максімальна адкрыта. Я не хацеў бы, каб гэта тады выглядала, што я вціхаря што-то там мучу з малодзенькай дзяўчынай і ад усіх гэта хаваю, щоб, як, прабачце, говоряць, паматросіў і бросіў. Я хацеў стварыць ёй сям'ю. Я хацеў, я ж казаў, што я кахаў вельмі моцна. Я хацеў, уяўляў сябе, што вось у нас будуць доўгія адносіны. І таму я пазнаёміў яе са сваімі бацькамі. Я пазнаёміўся з ейнымі бацькамі. І аб гэтым ведалі ўсе мае таварышы. Я яе прыводзіў туды і сюды, там, на адзін сход. І ніхто, я падкрэслю, ні адзін чалавек мне тады не выказаў на гэты конт прэтэнзій і не сказаў: «Ай-яй-яй, Мікола, яна нашмат маладзейшая за цябе, не сустракаўся». А зараз вырашылі праявіць такую дэманстратыўную прынцыповасць, свядомасць па гэтым пытанні, якое 9 год таму іх абсалютна не хвалявала. Але я табе патлумачу чаму, таму што 9 год таму нормы грамадскія, у тым ліку, былі іншыя. І стаўленне да гэтага было іншым. І гэта таксама паказвае тое, што грамадства пасталела. І тое, што тады здавалася ўсім як бы окей, можна згадаць, што там нармальна глядзелі на стасункі якога-небудзь выкладчыка каледжа са студэнткай. Зараз все гэта абсалютна не окей. Як бы это асуджаецца, гэта ненармальна. І таму, як бы, маё пытанне да цябе, як ты сёння глядзіш на гэтую сітуацыю? Сёння ўжо сваім цяперашнім розумам, як ты гэта ацэньваеш? Спакойна. Я не думаю, што я здзейсню штосьці страшнае, нейкае злачынства супраць чалавека. Я і зараз не бачу вялікай беды в гэтым. Разумееце, грамадскія нормы за 9 год змяніліся, а яшчэ праз 9 год яны ізноў зменяцца. Я, па-вашаму, выходзіць, мушу думаць тады так, зараз так, а потым яшчэ вось так. Прабачце, я не флюгер. А дзе тады застануся я сам? Гэта эвалюцыя? Што застанецца? Эвалюцыя, калі ты змяняешся сам, а не пад ціскам канформанага натоўпу. Што тады застанецца ад мяне, калі я буду ўвесь час, як флюгер, прыстасоўвацца да грамадскіх нормаў, якія невядома хто задае, з невядома якімі мэтамі, невядома адкуль. Канешне, гэта не тыя адносіны, якія я б захацеў паўтараць. Не тыя адносіны, пра якія я буду всем казаць: «Да, малайцы, так все і рабіце». Але такое бывае ў жыцці. І было, ну і ладно. Увогуле, што датычна публічных прабачэнняў, я лічу, што ніхто не мае права за мае асабістыя стасункі патрабаваць у мяне публічных прабачэнняў. Мае прабачэнні могуць быць толькі між мной і маёй дзяўчынай. Вось ты гаварыла пра сацыяльныя нормы, пра тое, што яны змяняюцца, і зараз яны ўжо дашлі да таго, сацыяльныя нормы, што лічыцца, што калі ты публічная асоба, то любы мае права залезці табе пад коўдру. Я гэтыя сацыяльныя нормы ніколі не прыму. І нікому не даю такога права. Калі хтосьці лічыць, што я здзейсню злачынства, калі ласка, пішыце на мяне заяву. У адваротных выпадках, займайцеся сваім прыватным жыццём. Яшчэ я заўважыў, што многія, хто мяне пра гэтую сітуацыю распытвае, і ў СМІ, і так, все чакаюць ад мяне падрабязнасцяў пра адносіны, каб я апраўдаўся, раскажы, а вот это было, ад гэтага не было, там па пунктах абвінавачання. Рэч у тым, што чаму я гэтага не раблю? Многія нават і сябры мне раюць: раскажы которые ведаюць, што было насамрэч. Раскажы это, каб людзі на цябе па-іншаму паглядзелі, каб цябе перасталі вось абвінавачваць. Рэч у тым, што калі
я раскажу ўсё, мне прыйдзецца вельмі шмат непрыгожых, непрыемных рэчаў аб ёй распавесці. Я так выхаваны, на жаль ці на шчасце, што я не магу і не буду пра сваю былую жанчыну казаць кепска на публіку, якая б яна не была, колькі б яна зла мне не прынесла, калісьці я яе кахаў. Хочу таксама спытаць тваё стаўленне да сітуацыі з Андрэем Стрыжаком, які таксама апынуўся ў цэнтры такога публічнага скандалу з-за рассылкі дикпікаў, і была спроба ягонай адмены. Як ты глядзіш на сітуацыю, якая з ім адбылася? Людзі, якія займаюцца адменай іншых беларусаў, наносяць каласальную шкоду беларускай супольнасці. Пачнем з гэтага. Мы жывём у сітуацыі, калі не сёння-заўтра нашу краіну могуць адмяніць. Калі мы знаходзімся ўсе ў сціслых абставінах няспыннага гвалту, трансгранічнага нават гвалту, рэпрэсій, сітуацыя, якая няспынна ускладняецца. І ў гэтай сітуацыі пачынаць травіць і адмяняць каго б то ні было, асабліва такіх выбітных дзеячаў, як Андрэй Стрыжак, гэта вельмі неразумна і гэта крайне шкодна. Што да ягонай сітуацыі? Безумоўна, ягоны ўчынак непрыглядны, я яго не апраўдываю, так рабіць не можна. І улічваючы тое, што ён быў на адказнай пасадзе, гэта дае падвойную адказнасць. Але тое, што пачалі рабіць з ім пасля, гэта нават горш, чым тое, што рабіў ён. Бо ён за свой учынак выбачыўся. Ён панёс каласальную шкоду, рэпутацыйную, фінансавую, сацыяльную. Я лічу, што акрамя таго, тая увага, якая была нададзеная гэтаму ў СМІ, абсалютна непрапарцыянальна цяжкасці ягонага ўчынку. Таму вся эта сітуацыя мяне непрыемныя фарбы афарбавала, скажем так, беларускую дыяспору. Я об этом прачытаў яшчэ ў турме, у Саўбелцы, у ліпені, вызваляюся амаль праз паўгады. І куды б я не пайшоў, што б я не адкрыў, я паўсюль чую Стрыжак, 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 Стрыжак. Людзі, ну окей, паабмеркавалі раз, асудзілі, правільна асудзілі. І ён і сам і выбачыўся, і не раз выбачыўся, і ў самых квітастых выразах выбачыўся. Вам не падаецца, што ёсць праблемы паважней, чым абсмоктаваць дэталі аднаго непрыемнага ўчынку, непрыгожага ўчынку Стрыжака? Я думаю, это сведчыць, канешне, аб таксічнасці пэўнай інфармацыйнай нашай прасторы і яшчэ неспеласці нашай грамадзянскай супольнасці, калі гатовыя скандальным фактам надаваць такую ўвагу. А што, па-твойму, было б як бы сувымерным учынку, не знаю, суджэнням, да? Я не магу называць пакараннем, там мы не суд, і няма ў нас самасуду, але... Як яго пакараць, прасцей? Трэба як было грамадству варта было адрэагаваць, па-твойму? Адрэагаваць асуджэннем, але не траўляй, не цкаваннем. Я назіраў і назіраю дагэтуль менавіта цкавання. Да, ўжо не такое шырокае, не такое масавае, але яно ёсць. Я прабегаю нет-нет па благасферы, па чаціках. Так, крыху заміраю тэмпературу. Канешне, у некаторых момантах ён таксама сябе павёў не бездакорна. Трэба было, это маё меркаванне, я яму не ўказваю, трэба было звольніцца адразу і на гэтым пытанне закрыць, а не мусоліць яго так доўга. Асудзіць, пасля чаго вярнуць чалавека назад у супольнасць. Таму што мы не можам сабе дазволіць кагосьці адмяняць. У нас не так шмат такіх прафесіяналаў, як Андрэй Стрыжак. Каб мы маглі сабе дазволіць людзей пінком пад сраку, выбачаць, выганяць нават за адзін непрыгожы ўчынак. Калі б ён пачаў гэта рабіць ужо пасля свайго прыбачэння, вярнуўшыся там кудысьці ў грамадскую супольнасць, пачаў бы рабіць гэта ізноў, тады можна было б пагаварыць яшчэ пра чалавека, всё, мы яго заўсёды баню з публічнай супольнасці. Толькі тады. Ну, і ведаеце, што самае, што мяне больш за ўсё ўражвае, непрыемна, які хейт развялі і якую благоговейную ненависть такую проявили, да, вот это вот virtue signaling, вот этот вір асуджэння показалі людзі, якія, мякка кажучы, самі з маральнага пункту гледжання, ну, не ідэальныя. Перад тым, як
пісаць нейкія абразлівыя каментары камусьці, крычаць там, да ты мусіш назаўсёды быць выгнаны, а паглядзіце кожны на сябе. Ён рассылаў карцінкі, окей, кепска рабіў, згоден. А вы ніколі не падманвалі сваю маці, а вы ніколі не здраджвалі сваёй жонцы, а вы ніколі заўсёды аддавалі пазыкі сваім сябрам, калі бралі ў іх у доўг, заўсёды ў час аддавалі. Дык якое вы права маеце станавіцца ў белым паліто і расказваць, каго закэнселіць, а каго не закэнселіць. Глядзіце перш за ўсё на сябе. Я, напэўна, толькі дадам ад сябе, як жанчыны, напэўна, адчуваючы лепш, што чакалі жанчыны ў такіх сітуацыях. Мне здаецца, з гэтым ёсць праблема ў беларускім руху, што ў такіх сітуацыях, што ад стрыжака, напэўна, што ў тваім кейсе чакалі іншага прабачэння, іншага публічнага прызнання, асцярожнага, там не трэба, да, ніхто, як бы, мне здаецца, і не надта хацеў кагосьці распяць. Але прызнанне памылак і, як ты кажаш, у сітуацыі са стрыжаком, звальнення адразу, так, ён не хацеў гэтага рабіць на пачатку, так, яго вымусілі фактычна, грамадства яго вымусіла сысці з гэтай пазіцыі кіраўнічай. Мне здаецца, ён мусіў сам гэта зрабіць. І нават не толькі з пункту гледжання там ацэнкі ягонага ўчынку, а з пункту гледжання кіраўніка арганізацыі, у сітуацыі, калі ён стаў, як бы, найбольшай пагрозай для арганізацыі, я маю на ўвазе рэпутацыйна. І ў гэтым сэнсе нават з пункту гледжання прафесійнасці кіраўнічай яму варта было сысці. Мне здаецца, можа быць, тады зусім бы па-іншаму развіваўся гэты канфлікт, і ён бы не так раздзьмуўся. І таму, як бы, я проста, вяртаючыся да таго, што рабіць у гэтых сітуацыях, мне здаецца, што грамадства чакае лепшай камунікацыі, лепшага, спакойнага, узважанага адказу. І мне здаецца, тое, што адваявалі жанчыны за гэтыя гады, 8-10 гадоў, апошнія гады, асабліва пасля 20-го года, так, калі многія з беларускіх жанчын апынуліся ў еўрапейскім асяроддзі, ў еўрапейскіх нормах, гэта павагі да сябе і права на сваю версію падзей. Так, права гаварыць, права голасу. Мне здаецца, вось гэта важна, што жанчыны гэта атрымалі і цяпер гэтым карыстаюцца. Ну, твоё меркаванне як жанчыны, вядома, оно ў любым выпадку рэлевантнае, таму што ў цябе свой жыццёвы досвед, унікальны, ты бачыш рэчы са свайго боку, з якога я ніколі не смагу паглядзець. Адное, з чым я з табой не пагаджуся, што калі б вось хтосьці паступіў так і так, то гэта сняла б пытанне, і все былі б задаволеныя, і все бы супакоілись. Не, гэтага б не адбылося. Я это бачу на прыкладзе сваёй сітуацыі, на прыкладзе іншых медыйных скандалаў. Мажліва, ты прадстаўніца тых жанчын, якім важна проста павага да сябе і справядлівае, адэкватнае вырашэнне сітуацыі. І цябе задаволілі б там прабачэнне. Но я, на жаль, бачу, што ў інфрапрасторы дамінуюць наста не такія, як вы. А дамінуюць людзі, якім ахвота распяць любым коштам, знішчыць. А ім яшчэ вельмі дапамагаюць спецслужбы ў гэтым, бо нішто так не трэба спецслужбам, як раздрай, взаемныя скандалы і знішчэння рэпутацыі публічных людзей. Это мае асобнае назіранне, але яны ніяк не нівелююць тое, што сказала ты. Чым Мікола Дзядок сённяшні адрозніваецца ад Міколы Дзядка да твоёй першай адсеткі? Мікола Дзядок сённяшні добра пабіты ўжо, абабіты жыццём капітальна. Не такі агрэсіўны, не такі катэгарычны, больш цярпімы да людзей і да сябе самога. Мікола Дзядок сённяшні нашмат менш асуджае і імкнецца кожны раз, калі яму хочацца кагосьці асудзіць, паглядзець найперш на сябе. А ці мае я ўвогуле права кагосьці асуджаць? Гэта тая праца, я як чалавек фанаберысты, пыхлівы, гэта мой грэх. Гэта тая праца, якую я над сабой раблю штодзённа. Дзякуй табе вялікі за гэтую размову. Дзякую табе, было прыемна. Сябры, дзякуй вам вялікі, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ёсць магчымасць, падтрымайце наш выпуск рублём. QR-код вы бачыце на экране, а спасылкай у апісанні пад гэтым відэа. Пішыце каментары, стаўце лайкі, нам гэта таксама вельмі важна. І дзякуй вам вялікі, што вы з намі.